Свободу! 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 Починаем. Починаем. Вы готовы? Вы готовы? Починаем. Вітаю, сябры і сяброўкі! Вітаем вас на нашай онлайн-святкаванні БНР-106. Вядоўцы мадэратары сённяшняй імпрэзы і цалкам сённяшняга вечара сустракайце Ліза Ветрава І Дзяніс Дудзінскі. І менавіта мы правядзем з вами найбліжэйшыя 4 гадзіны. А сабраліся мы, зразумела, не проста так, а з нагоды святкавання Беларускай незалежнай рэспублікі. 106годдзя. Менавіта 25 сакавіка 106 год таму была абвешчана незалежнасць Беларускай народнай рэспублікі. Гэта так, і дзякуючы гэтаму дню ў 1918 годзе мы маем зараз сваю незалежную краіну. Мы, беларусы і беларускі, тады гучна і на ўвесь свет абвясцілі. Мы асобны народ. Гэта наша зямля. І мы далей вырашаем лёс сваёй краіны самастойна. Так узнікла, пачыналась і працягвалася незалежнасць Беларускай народнай рэспублікі. Так яна працягваецца і зараз. Так, бо каб 106 гадоў таму мы не зрабілі гэты важны і непаўторны момант у нашай гісторыі, то, верагодна, зараз не было б нашай любімай Рэспублікі Беларусь. Ну, а мы пачынаем. Яшчэ раз абвяшчаю пачатак. Сябры! Грамчэй, грамчэй! У нас шмат сёння гасцей тут і ў студыі, таксама шмат гасцей будзе ў студыі, з якімі мы будзем размаўляць. І спадзяемся, яны адкажуць на нашыя цікавыя і правакацыйныя пытанні. Так, дарэчы, да правакацыйных пытаннях. Вы, нашыя шаноўныя гледачы і гледачкі, таксама можаце і нават не саромецеся удзельнічаць у размовах. Пішыце свае каментары ў каментарыі пад гэтым відэа. Або у апісанні пад відэа ёсць слайдо. Гэта сервіс, дзе вы ананімна і бясплатна можаце пакідаць свае каментары і пытанні. Калі турбуецеся пра сваю бяспеку, то welcome туды, а зараз інструкцыя, як ім карыстацца. Каб зайсці ў слайдо, можна скарыстацца спасылкай у апісанні да трансляцыі або наўпрост па пошуку ў браўзеры. Які б са спосабаў вы не абралі, на сайце вам трэба будзе ўвесці код нашай трансляцыі БНР-106, пасля чаго вы трапіце да нас у канал, дзе можна пад выдуманым імём ці ананімна нам пісаць. Шановныя сябры, яшчэ раз не саромейцеся задаваць вашыя пытанні, пішыце каментары, пытанні да нас, да вядоўцаў, да нашых гасцёў. Дарэчы, госці. Госці! Так, вось мы і дайшлі да нашай студыі. Дзеніс уже крышачку праспойлерыў. У студыі мы будзем размаўляць з цікавымі экспертамі, агулам беларусамі і беларускамі. Таму не саромецеся, вы таксама удзельнічаць у размове, пішыце вашыя каментары.
І пытанні. Абавязкова пытанні. пытанні да нашых гасцей і да нас, да вядоўцаў, паспрабуем адказаць. Так? Паспрабуем адказаць на ўсе пытанні. А сёння у нас у гасцях Тимоха Кудович і Вікторыя Пальчас. Вітаю. Прывітанне. Вітаю. Мы вырашылі пачаць з самага пачатку, з 1918 года, як все пачыналася, як все адбывалася і чаму гэта вельмі важна для нас, для беларусаў, для нашай краіны. 8 хуткіх пытанняў для пачатку, якія дапамогуць нам і нашым гледачам больш паглыбіцца ў гістарычны кантэкст сённяшняга дня. А калі ласка, на кожнае пытанне не больш за 1-2 хвіліны. Добра. Мы не будем стаять с таймером, Не. але мы можем, але не будем. Так, Адказвайце, як адказваецца. Тимох, тады першае пытанне да цябе. Што адбылося 25 сакавіка? 25 сакавіка ў Менску самай раніцы Рада Беларускай Народнай Рэспублікі абвесціла незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта здарылася дзякуючы таму, што ў 17 годзе здарылася вялікі катаклізм, развалілася расійская імперыя, імператар адмовіўся ад сваёй кароны і пачаліся такія маштабныя нацыятворчыя працэсы. Сярод іншага беларусы таксама у снежні 17 года сабралі вялікі ўсебеларускі з'езд, на які з'ехалася больш за 1800 дэлегатаў з усёй Беларусі. Ён быў вельмі прадстаўнічы, і нягледзячы на тое, што яго разагналі бальшавікі, з'езд паспеў выбраць свой выканкам, які ў падполлі дзейнічаў. І калі бальшавікоў з Менску выгналі нямецкія войскі, то ён у лютым месяцы абвесціў аб першую грамату БНР, аб самавызначэнні беларусаў. Пасля 9 сакавіка абвесціў другую грамату БНР аб утварэнні Беларускай Народнай Рэспублікі. І вельмі ўсё хутка там адбывалася. 25 сакавіка абвесцілі, адпаведна, незалежнасць Беларускай Народнай А Рэспублікі. наогул гэта было легальна? Было ўсё легальна ці чаму гэта так все здарылася з пункту гледжання дзяржавы на той час? Пачалася Першая сусветная вайна і вось далей. Так, мы, па-першае, ведаем, што тады яшчэ не скончылася Першая сусветная вайна, і яна несла з сабой эканамічную... Не скончылася яшчэ, яшчэ ішла. І рэвалюцыя ў Расіі адбылася, гэта разруха, гэта непарадак, гэта шмат незразумелых пытанняў. І беларусы проста былі вымушаныя ўзяць уладу ў свае рукі, ўзяць адказнасць за свае землі. І па-другое, мы разумеем, што гэта наогул такі перыяд нацыятворчых працэсаў, і пра сваю незалежнасць абвяшчалі таксама нашыя суседзі, гэта і літоўцы, латышы, украінцы, у палякаў шлі свае працэсы, і ўсе яны прэтэндавалі на бесхозныя як бы беларускія тэрыторыі. Таму гэта быў такі цалкам лагічны, заканамерны акт абвяшчэння сваёй дзяржавы. Ось кажаце беларусы, а у іх ёсць імёны. Так. Хто гэтыя ўсе людзі? Хто? Ну, глядзі, калі браць палітычныя сілы, то найбольшую ролю, напэўна, адыграла беларуская сацыялістычная грамада. Гэта беларуская партыя, створаная яшчэ ў 1903 годзе, такая з гісторыяй. І беларуская віленская рада. Гэта аб'яднанне беларусаў, якія па іншы бок мяжы былі ў Вільні. Вось, калі казаць пра асобы, ну, слухайце, да стварэння БНР, калі мы берем вось увесь гэты працэс ад усебеларускага з'езда, далучыліся, напэўна, ўсе слаі беларускага насельніцтва, пачынаючы ад магнатаў, ну, кшталту Рамана Скірмунта, які непасрэдна уствараў БНР, і там Вайніловічы, Радзівілы, Друц Любецкі, якія былі побач з гэтым працэсам, і скончваючы выхадцамі з сялянаў, мяшчанаў, як там Бадунова, ці са святарскіх сем'яў, як там Аркадь Смоліч. Это былі вельмі розныя людзі, это былі навукоўцы, пісьменнікі, вайскоўцы, якія толькі вярнуліся з фронта. Вось, часам нават людзі, якія скептычна ставіліся да БНР. Ну, самы яркі прыклад, напрыклад, Еўхім Карскі, прафесар, які стварыў карту Беларусі. Ён быў хутчэй у бок аўтаноміі, ён лічыў, што беларусы павінны быць у складзе там федэратыўнай расійскай імперыі, але ён далучыўся да працэсу. Ён быў старшынём усебеларускага з'езда, а пасля ствараў настаўніцкія курсы па загадзе БНР. Таму далучыліся амаль што ўсе. А вось, дарэчы, Віка, БНР была абвешчаная ў Менску, а што наконт усёй Беларусі? Гэта быў агульнабеларускі працэс, таму што, вось як ужо казаў Тимох, па-першае, прайшоў першы ўсебеларускі з'езд, на якім было больш за 1800 дэлегатаў, і ў тым ліку былі дэлегаты ад земстваў. Гэта такі быў орган мясцовага кіравання. І то бок гэтыя дэлегаты ад мясцовых органаў кіравання галасавалі таксама за гэтае рашэнне. І пасля, калі БНР была абвешчаная ў Менску, то прыходзілі
пацверджанні з рэгіёнаў, якія сведчылі, што так, мы прызнаём уладу Беларускай Народнай Рэспублікі, і такія паперы прыйшлі з Койданава, з Нясвіжа, з Нава, Грудказырэчыцы, з Мазыра, ну, крацей, з усёй Беларусі. Пытанне у нас ёсць. Так, у нас, до речі, глядачі активізувалися, за що вам щиро дякую. Просто ви неймаверныя. Вось такое пытанне. Чаму ўрад БНР не аказаў моцнага ўзброенага супраціву камуністам у параўнанні з ваярамі УНР? Ну, гэта пра прычыны, чаму ўсё не атрымалася, напэўна. Проста таму, што, ну, аб'ектыўна, беларускі нацыянальны рух быў адзін з самых слабых у рэгіёне. Ну, так проста склалася па суме розных прычынаў. Ну, і трэба разумець, толькі што прайшла вайна. Вайна ішла доўгія, на той момант уже 4 гады. Вялікая колькасць беларусаў, сотні тысяч беларусаў з'ехалі ў бежанства, іх выселілі. Десяткі тысяч беларусаў былі на вайне яшчэ, ў розных там фронтавых арганізацыях. Пры этом у самой Беларусі было куча не беларусаў, там цэлыя палкі польскія стаялі, напрыклад. Вось. І гэта ўсё стварыла сітуацыю, калі беларусы былі ва ўсіх вайсковых фармаваннях, польскіх, літоўскіх, украінскіх. У шмат у якіх гэтых фармаваннях яны стваралі нават свае баявыя адзінкі, беларускія. Вось. Але сваё войска не атрымалася сабраць, ну, вот па суме ўсіх гэтых фактараў. Не атрымалася. Кропка. Не атрымалася. А якія краіны, замежныя краіны прызналі БНР? Ці былі такія? До речі, гэта перакликаецца з пытаннем, якое до нас прыйшло. А хто тады прызнаў абвяшчэнне БНР? Ну, па факту, фактычнае прызнанне было ад шматлікіх краінаў, напрыклад, ад Украіны, ад Германіі, ад Францыі, ад Эстоніі, Фінляндыі. І, напрыклад, з Украіны наогул быў наладжаныя добрыя міжнародныя сувязі, міжнародны гандаль, працавалі дыппрадстаўніцтвы, і на карысць прызнання БНР працуе той факт, што былі выпушчаныя паспарты Беларускай Народнай Рэспублікі, па якой можна было жыць у Еўропе і нават эміграваць у Злучаныя Штаты Амерыкі. То бок гэта прызнанне было не на словах, гэта была нейкая папера, дакументы, дзе прадстаўнікі розных краін, замежных краін падпісаліся, так? Ну, што гэта было? Гэта хутчэй, гэта не было юрыдычнае прызнанне. Калі я не памыляюся, хіба што толькі Фінляндыя, Эстонія прызнала юрыдычна, а ўсе астатнія страны супрацоўнічалі, яны прымалі прадстаўнікоў БНР менавіта як прадстаўнікоў беларускай дзяржавы, але вось такой паперы выдадзена не было. Яшчэ пытанне ёсць у нас? Так, у нас ёсць яшчэ такое вельмі цікавае, я бы нават сказала, можа быць, крышечку правакацыйнае пытанне, як мы і хацелі. Так. Ці ёсць сэнс абвяшчаць зноў БНР 2.0? Ці гэты праект ужо ў мінулым? Жыве Беларусь. Дык а на што яго абвяшчаць? Рада БНР існуе, это на сённяшні дзень, здаецца, самы старэйшы ў свеце ўрад у выгнанні. Вось, таму будзе неправільна абвяшчаць. Задача зрабіць так, каб у Беларусі паўстаў такі ўрад, якому Рада БНР магла са спакойнай душой перадаць ужо ўсе паўнамоцтвы. Вось такая ў нас задача. Я магу нагадаць, што, напрыклад, падобныя прадстаўніцтвы, як Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, але іншых краінаў перадалі паўнамоцтвы, таму што былі створаны дэмакратычныя дзяржавы, але вось у нас пакуль што не сталася. Ну, а якая навогул карысць ад усяго гэтага? Якія наступствы? Ну, паслухайце, наступствы фантастычныя атрымаліся на самой справе. Бо калі мы ацэньваем саму Раду БНР дзейнасць у 18 годзе, ну, можна спрачацца, сапраўды, ну, што там, школкі пастваралі, да, і, ну, самае, напэўна, важнае вынік практычны, гэта вялікая адукацыйная праца, якая зрабіла Рада БНР у 18 годзе. Але ж БНР, стварэнне БНР падштурхнула да стварэння БССР. Стварэнне БНР падштурхнула да з'яўлення дзесяткаў, сотняў новых людзей, якія наступныя дзесяцігоддзі змагаліся за беларускі народ у Польшчы, у Літве, у савецкай Беларусі. Усюды, дзе маглі, спрабавалі прасоўваць беларускія інтарэсы. І гэта хваля спарадзілася дзякуючы таму, што беларусы аднойчы сказалі: да, мы прэтэндуем на самастойнасць у гэтай гісторыі. То бок мы можам сказаць, што існаванне БНР паўплывала цалкам на развіццё беларусаў як нацыі. Відавочна. Слухай, ну, гэта дуже добры пачатак, мне падаецца. І я, дарэчы, хочу зачытаць для вас каментар. Вельмі добры пачатак святочнай праграмы, віншаванне ўсім удзельнікам, стваральнікам эфіру, гледачам, вольным беларусам. Ну, зараз, шаноўныя сябры, ці ёсць у вас што пазычыць нашым беларусам у гэты дзень, калі ласка? Глядзіце, у якую камеру? Дзе лепей за ўсё? Вось сюды.
Ох, ну чарговы дзень волі мы адзначаем у пэўнай неволі. Вось гэта такі дзень волі ў працэсе. Так? Калі мы кажам пра тое, як гэту волю здабыць, на жаль, ужо 100 год мы б'емся над гэтай задачай, але хочацца пажадаць вытрымкі, натхнення на новыя здзяйсненні і пабольш здаровых амбіцый у дасягненні сваіх мараў, таму што супольныя мары беларусаў гэта і ёсць Беларуская Народная Рэспубліка. Я б хотела пожадаць, напэўна, не опускать руки, працягваць, што ўсё не дарма, і мне падаецца, што гісторыя Беларускай Народнай Рэспублікі, тое, што сёння мы абмяркоўвалі, пра гэта і сведчыць, што мы будзем змагацца далей і ўрэшце пераможам. Будзем абавязкова пераможам, так? Так, сябры. І возьмем, дарэчы, адзін сучасны гістарычны фактар. Рада БНР існуе і сёння. Давайте же зараз паслухаем віншаванне ад старшыні Рады БНР Івонкі Сурвілы. Дарагія мае суродзічы, сёння заклікаю кожнага з вас не забывацца пра наш родны край і пра гераізм і ахвярнасць нашых продкаў, якія не раз ішлі паміраць, каб жыла Беларусь. Дзякуючы ім мы яшчэ маем край, які мы цяпер мусім бараніць, каб не пакінуць жабракамі, сонамі сельфікса нашых дзяцей і ўнукаў. Няма ў нас большага скарбу, як свая дзяржаўнасць. Не дайце узурпатару прадаць яе ворагам ды асіраціць вас. Прыйшоў час, калі сапраўдным беларусам трэба забыцца пра ўсё тое, што іх дзеліць, і аднавіць салідарнасць, якая так моцна нам патрэбная, каб выжыць. Мы разумны, здольны і добры народ. Сорам, што рэжым з нас зрабіў у вачах вольнага свету суагрэсараў суседняга краю, з якім мы стагоддзямі жывём у згодзе. Нашым абавязкам ёсць даказаць, што народ наш не хоча вайны. Адзінае, што мы жадаем, гэта жыць спакойна на нашай уласнай вольнай зямлі. Дык віншую вас усіх з нашым вялікім нацыянальным святам, мае дарагія суродзічы. Памажы нам, Божа, жыве вольная і незалежная Беларусь. Дякую, спадарыні Сурвілі, за віншаванне, а ў нас для вас далей музыка. Дзецюкі, сустракайце! Дзецюкі няўжо забылі, як хацелі волі слоўнай, колькі нас ужо ў магіле зямельцы ашуканы, да і колькі мацкаляны будем з вами пагаляцца ці нарэшце мужиками без образы называцца. Супраць стары расейцы яшчэ паны дебанбанкі грукаюць у нашы дзверы, ужо заняўшы нашы ган. Што цэмінец баяцца муравёўскі гад штукаў, нам з кален трэба падняцца без чужых дарадчыкаў. Дзецюкі няўжо забылі, як хацелі волі славы, колькі нас ужо ў магіле будзем шуканы, ёсць закосы, ёсць сякеры, як зганяць па нас пад вільні, всем разам казынеры, з вами шлях у нас адзіны. Ёсць закосы, ёсць сякеры, яська гаспадар з-пад вільні, усе мы разам казынеры, з вами шлях у нас адзіны.
Дякую вялікі. І ми таксама хацелі б нагадаць пра тое, што не толькі тыя, хто тут, але і тыя, хто каля сваіх камп'ютараў альбо з тэлефонаў глядзяць гэтую трансляцыю, могуць пакідаць каментары, пісаць пра тое, як яны адзначаюць і святкуюць Дзень волі. Калі вы хвалюецеся, таксама можна карыстацца слайдо, пра который ўжо казалі. І я спадзяюся, што мы нават прачытаем якісьці з гэтых каментароў самыя цікавыя, самыя лепшыя. Можа, і зачытаем. Заходу у коту, у хаце чекісти, маті галасить, батька ляжить битий, бандит Антоневич, вел червоно-белый, так Белоруссия, большевистские галеры. Першому кулю лоб шабляю другому, третий пощади кричить, упал на подлогу. Галишка даваться не выйду с карты, нам дали кулю на патроны я богаты. Соника взышло, мать избираться в лес, батареи ушло. Соника взышло, мать избираться в лес, батареи. Как мне было можно истекли волосы, как бы нам быть волю, заходили в лясы. Девки даруйте, коли не вернутся, кольки нас загинуло по всей Беларуси. Пришло, мать избираться в лес, батареи ушло. Соников пришло, мать избираться в лес, батареи ушло. Прывітанне, сябры. Мы вельмі рады сёння быць тут разам з усімі вамі, не толькі з тымі, хто тут прысутнічае, як казаў ужо Влад, з усімі, хто па ўсім свеце, па ўсёй гэтай планеце сядзіць з тэлефонамі, з камп'ютарамі, хоць чым-небудзь, але яднаецца разам і адчувае гэту еднасць, адчувае эмоцыю і адчувае тое, што яны сапраўды беларусы і што сапраўды разам. Дзякую вам усім за гэта. Быў між іншым гэты край, каму пекла, а каму рай. Жыў пакутна, збройна і пражна. У
вякоў. Цяжка першыя 100 радкоў. Гэта потым сумна і страшна. Шэпат поле, горы без нас, лишь про гэта кнігі чытаць. Молодые мы и старые, покуль вечность не придет час, по себе не догонит нас. І сторонкой книжной накрые. Дякую велике усіх. Дякую. Усіх со святом, хотя это не зусім у нас веселое свято, тому що відбувається війна в Україні, і там воюють наші так само воєри за вольність і незалежність України сьогодні. Так само тисячі політзняволених, їх все додається. Тому трошки шуму, але каб ми не забували, що гэты люди ёсць, яны таксама з нами былі бы і святкавалі гэта свята. Але між тым, все ж таки гэта больш радаснае свята, тому што мы про гэта памятаем, і на гэтым і ёсць гэты самы галоўны падмурак. Дзякую вялікі усіх са святам, усіх, хто глядзіць, усіх, хто тут глядзіць. Жыве Беларусь! Дякую, дзецюкі, гэта быў сапраўдны падпал, а нам, дарэчы, прыйшлі каментары. Супер файна, што вы пішаце. Комментарий с Украины. Дивлюся, ваши тер. С Днем волі. Живе Беларусь. Я вірю, що в один день все зміниться. ПС, белорусская мова вельми пригожая. Дякую, Украина, дякую, украинцы. Денис, а тут есть комментарий для тебя. Может быть, ты захочешь отказать? Дай спочатку погляджу. Ці варта його читати. Перший раз почули, як ти перший раз по-беларуску почув, як Дудзінський по-білоруськи розмовляє. На жаль, чому ж перший раз? Можна, оказується, коли захоче із Ютуба. Із Ютуба. Дудзінський із Ютуба. Добре. Давайте розмовляти по-білоруську, то добре. Яшчэ пытанне ёсць ці працягваем? Насамрэч у нас вельмі файных шмат пытанняў, але вот ёсць сапраўды важнае. Рагачоўская ці глыбокская згушчонка? Адказвай. Ты прочитала, ты отказывай. Ось так мы перакидываем, значит, адказнасць, так? Ну што ж, я вельмі турбуюся, але я не абяру ніякую. Я думаю, што трэба змяшаць і есці з блінамі. Вельмі добры адказ. Вельмі дэмакратычны падыход. У мяне ёсць пытанне, а чаму у цябе ёсць планшет, а у мяне няма? Чаму я карыстуюся выключна надрукаванай папяровай сцэнарам? А вось сакрэт, магу сабе дазволіць. Моладзеж. Працягваем. Што было далей? Мы, Беларусь, вайшла ў склад Савецкага Саюза. Падчас савецкай Беларусі святкаванне гадавіны БНР было пад забаронай нагогул пра Беларускую народную рэспубліку. Намагаліся не згадваць наогул. Таму нават складана ўявіць, якім жа нечаканым было для ўлады таго часу, калі на 71-ю гадавіну святкавання ў 1989 годзе 25 сакавіка у Менску зладзіў акцыю наш выбітны мастак Алесь Пушкін. Так. І менавіта вось гэту імпрэзу, гэты перформанс маладога мастака Алеся Пушкіна ў 1989 годзе можна лічыць первым афіцыйным ці неафіцыйным, мабыць, неафіцыйным святкаваннем публічнай узгодкай БНР у нашай краіне. Тады яшчэ ў складзе Савецкага Саюза.
І у нас зараз ёсць унікальная магчымасць паразмаўляць са сведкай таго часу, варушняка 90-х. У нас у гасцях цудоўная Святлана Курс, а вы, любімыя нашы гледачы і гледачкі, можете ведаць яе пад псеўданімам Ева Вежнавец. Вітаю, Святлана. Святлана, вітаем. І адразу першае пытанне. Калі аднаўлялася ці нават зараджалася нанова традыцыя святкавання БНР, вы ж былі ў тым варушняку, так я разумею? Была. Як гэта адбывалася? Я толькі прыехала са свае вёскі і адразу патрапіла... Можа, вы калі-небудзь бачылі раманы альбо серыялы, дзе сапраўдныя людзі мяшаюцца з сапраўднымі гістарычнымі героямі. Так. І вось гэты сапраўдны чалавек, левы абсалютна сведка, трапляе на ўсе падзеі нейкім чынам. І здавалася б, гэта непраўдападобна. Але так і было ў 90-е. Я трапляла на ўсе беларускія падзеі, пачынаючы ад пісьменніцкіх, канчаючы гістарычнымі, канчаючы мітынгамі і музыкай, і ўсюды. Загадка была простая. Я пачала працаваць на беларускім радыё. Гэта раз, а па-другое, мяне ўсё цікавіла. І так я бачыла ўсё, я бачыла ўсіх, а сама была нікім. Так што гэта быў 89-й год. Гэта быў 89-й год, я якраз паступіла ва ўніверсітэт і пачала ўсюды цягацца. Вось, я памятаю ўсіх, пачынаючы ад старых нашых паэтаў, пісьменнікаў, якія тады яшчэ былі жывыя і пранеслі вось гэты агмень беларускасці, праз усе гэтыя бясплодныя савецкія гады, і заканчваючы юнай пораслю, я бачыла маладога Вольскага, я бачыла маладую Камоцкую, я бачыла Алеся Пушкіна, юнага і гарачага, я бачыла ўсіх. Дарэчы, раз мы закранулі ўжо такую тэму, зразумела, што ўсё не пачалося менавіта з 89-го году. А якія былі прадумовы? Вось як нашаму народу, нашым творцам, выбітным дзеячам, дзеячкам у нас атрымалася вось захаваць і праз увесь вось гэты доўгі перыяд савецкага часу пранесці, запомніць і вось у 89-м годзе публічна, як кветка сярод. Гэта ж не так знянацку ўсё адбылося. Не, конечно. Прачнуліся ў 1989 годзе. Опа, давайте святкаваць разам. Беспрэцэдэнтная стойкасць і вера без надзеі. Нават калі ў іх не было надзеі, калі яны нават не маглі выжыць, як Лявон Баразна, мастак, які быў забіты ў 70-х гадах, як падазраюць КДБ, хаця ўсё, канешне, было як бы яго забілі на пабутовай глебе. Гэтыя людзі верылі ва ўсё. Я памятаю, як я чытала Владзіміра Арлова, калі яго рэпрэсавалі яшчэ ў тыя часы. І я пачула ўсё гэтым аповедзе ў 70-е годы, 80-е годы, як гэта ўся праўда пераносілася, як хаваліся гэтыя архівы. Гэта стойкасць, гэта вера без надзеі. Гэта тое ж самае, што з намі цяпер адбываецца. Мы, здаецца, ў самай глыбіні цёмнай ночы, так? І многія не хочуць верыць і несці гэты агмень, таму што гэта балюча. Усё робіцца для таго, каб беларусам было быць непавадна і балюча. Каб рускамоўным чалавекам было быць камфортна. Глядзіш серыялы, садзіш кветкі, жывеш звычайным жыццём, кахаешся і ўсё з табой у парадку. А беларусам, каб было быць экстрэмістычна, нават за тое, што ты па-беларуску кветкі вырошчваеш, і непавадна. Так вось гэты агмень быў пранесены. Пры дапамозе, дапусцім, Міколы Ярмаловіча, геніяльнага беларускага гісторыка. Пры дапамозе бессмяротнага Лявона Баразны. Пры дапамозе нашай першай ластаўкі Алеся Пушкіна, пры дапамозе нашай залатой прыўкраснай дыяспары, БНР, якая гэты агмень несла за мяжою. Усе гавораць, ах, мы тут рассеемся тут за мяжой. Не рассеемся, нічога з намі не будзе. Трэба проста працаваць, любіць, і нават калі у цябе няма надзеі, верыць. Мы не адзін раз ужо узгадалі Алеся Пушкіна, а вы былі з ім знаёмы? Конечно. Конечно, прыўкрасна і працудна, і мы размаўлялі на такія недазваляльныя тэмы. Найлепш я памятаю адзін зімовы дзень, калі ён быў у чорным доўгім палітоне, і мы вырашылі з ім прайсці праз Менск, ніколі не выходзячы з паркаў, не дакранаючыся да гарадской прасторы, ад дрэваў да дрэваў. І мы прагаварылі пра ўсю гісторыю Беларусі, пра ўсю гісторыю чалавечага мастацтва, чалавечай сексуальнасці, чаго мы толькі не абмяркоўвалі. І яшчэ ў адзін прыўкрасны дзень у лошадскім свяце рыцарскім мой малы, тады сын 4гадовы, упаў у раку, і мы разам уратавалі яму жыццё. Таму натуральна, што я вельмі добра, хаця і рэдка сустракалася з Алесем Пушкінам. У нас з ім былі супярэчнасці таксама. Калі яго забілі,
Ну, некую частку мяне таксама забілі. А вось калі б у вас зараз была магчымасць апісаць яго, напрыклад, 3 словамі, які ён? Доўгі, загадкавы і прыўкрасны. О, як цудоўна. Гэта сапраўды так. А вось калі разглядаць перыяд вось гэтых 80-х, 90-х з пункту гледжання сённяшняга часа, што гэты перыяд даў вось сённяшняй Беларусі? Ці даў наогул Ці нешта? даў, да, нам, беларусам зараз. Так, таму што гэта быў такі пратуберанец, які выбухнуў і які застаўся з намі, як вечная зорка, ён нам свеціць здалёк. Ён паслужыў падставаю для мастацкіх пошукаў нашага народа, для філазофскіх пошукаў нашага народа, для самазразумення нашага народа, і ён перанёс агмень ад паўстанцаў 63-го года, ад Беларускай Народнай Рэспублікі, ад маладняка, ад паэтаў 1930-х, ад 40-х гадоў, 50-х, 60-х, 70-х, 90-х былі вялікім выбухам. Калі ўспомніць, што там адбывалася, ведаеце, это мне дало такі вялізны запас аптымізму, таму што ўсё ірвалася праз асфальт, таму што развівалася музыка, культура, развіваўся бізнес беларускі. Геннадзь Карпенка о Беларусі, допустим, топаніміку Маладэчна, там з'явіўся вялікі гасцінец. Я мела гонар бачыць гэтага годнага высокага чалавека, які перасоўваўся як сапраўдны шляхцюк, а ўспомніць светлага кардынала, хаця гавораць шэры кардынал, но я скажу светлага кардынала БНФ Віктара Івашкевіча. Так. Божух, на які гэта быў чалавек, што ў казіно пагуляць, што мітынг зарганізаваць, што выкласці тэорыю беларускага адраджэння, якая мае не то сотавую, не то, як ён гаварыў, спіральную структуру. Я памятаю, пасля рэферэндума 1995 года, ганебнага рэферэндума, я плакала як бабёр, я хацела павесіцца. Ён мяне павёў у трамвайнае дэпо насупраць варвашэня тадышняй БНФаўскай канторы. Раскрыў нейкім чынам закрыты тралейбус, які там начаваў. Мы селі там і ўсю ноч прагаварылі. Ён быў нязломны і мяне суцяшаў. І разумееце, гэтыя 90-е гэта не толькі прышчэпка, гэта яшчэ і закваска будучага шчасця. І я перакананая, што 20-й выраз 90-х. Ай, добра, прышчэпка і закваска. Адначасова. Ай-яй-яй. Святлана, дзякуй вялікі. Некалькі слоў, што бы вы пажадалі нашым гледачам і глядачкам? Але перад гэтым дазвольце, я зачытаю каментар, які нам напісалі. Прабач. Шаноўная Ева Вежнавец, ваша кніга «Па што ідзеш воўча» вельмі крутая. Дзякуй вам ад земляка, які пазнаў родныя мясціны. Дзякуй, таямнічы дарагі земляк. Можа, сустрэнемся на нашай таямнічай. У Беларусі. На нашай бацькаўшчыне Беларусі. А ще є, до речі, цікаве питання. А що ви виберете для офіційних виступів і документів? Тарашкевицу, Наркамовку або Тросянку? Для афіцыйных я выберу Наркамаўку, а для душэўных, блізкіх толькі мне, і асабліва нейкіх такіх спрэчных, кантраверсійных і нават бруднаватых, я выберу толькі Тарашкевіцу, таму што Тарашкевіца перадае ўсе рухі беларускай душы. А ось ён пісьменніцкі імпэт. Так. Паваненне. І я ще дозволю собі одне питання зачитати. На жаль, няма часу. Некалькі слоў пажаданняў нашым телегледачам, нашым гледачам і глядачкам. Трымайцеся адзін за аднаго, коцікі. Трымайцеся адзін за аднаго, дарагія. Калі ў мяне адчай, калі ў мяне адчай, то я трымаюся за нейкага нашага чалавека, а потым мы разам выплываем да святла. І паверце мне, што ўсё будзе прыўкрасна. Я ў гэта не тое, што веру, я гэта дакладна ведаю, толькі не ведаю, калі і не ведаю праз які ахвяр. Мікрафон для... Ай, Светлана, дзякуй вялікі. Чакаем вашыя працы. Дзе вы іх набыць можна наогул? А ўсюды. Ўсюды. У мяне тых прац толькі 2. Ну, галоўнае, па што ідзеш волча? І шлях дробнай сволачы. Шлях дробнай... Хто такая дробная сволач? Я, напрыклад, дробная сволач. Кожны чалавек бывае дробнай сволач. Дзякуй, Светлана. Так, Ліза, ты меня чуеш? Ты готовая? Так, бачу вас. У камеру. Так, сябры і сяброўкі, унікальная магчымасць. Быццам бы выпадкова сустрэла фронтмена гурта «Дзецюкі». Алеся,
Вітаю ще раз. Ви можете задати йому питання, а пакуль питання до Олеся маю я. Вось мне не дае ўсё ніяк спакою. Мы беларусы і беларускія. Мы ўжо нацыя ці яшчэ народ, і ці адчуваеце вы розніцу агулам між гэтымі словамі? Слухайте, ну это, мне подается, повинен разбираться там некие философы, которые там стагоддзямі вырашалі гэту розніцу паміж нацыяй, там, не ведаю, народнасцю, этнасам, і калі проста, як я разумею, гэта не значит, что я правильно разумею, але як по мне, то народ ці народнасць гэта больш такое этнокультурное понятие. Вот мы ёсць беларусы, да, у нас есть своя культура, есть своя мова, а нация это больше такое, мне падаецца, больш палітычнае понятие. Але мне сапраўды, скажу шчыра, складана зразумець до конца вот эти складнікі, якія ператвараюць одно ў другое. І гэта цудоўны адказ, таму што мне таксама складана зразумець, а таму з гэтым пытаннем да ўсіх і буду прыставаць сёння. Дзякуй вялікі. А калі б у вас была магчымасць сустрэцца з 3 выбітнымі беларусамі ці беларускамі, хто б гэта мог быць і чаму? Я не ведаю. Ну, я и так сустракаюсь час от часу с довольно выбитыми людьми. А калі гэта нейкія гістарычныя асобы, напрыклад? Ну, конечно же, я хотел бы... Ну, я не буду таким уже моцно оригинальным. Мне вельми хотелось бы сустрэцца... Я могу потрымаць... Так, супер да? было б. Ну, ласка. За особную плату. Нет, я... Ну, конечно же, мне хотелось бы поразмаўляць з Васілём Быковым, і ў першую чаргу пра ягоную ролю майго роднага горада, потому что он доўгі час жыў і пісаў шмат, ну, скажем так, напісаў шмат аповесцей, романаў і так далее ў градзенскі перыяд. Не ведаю Каліноўскага, Касцюшку, там, ну, да іх дофіга, так скажем шчыра. Это, до речі, таксама добрый адказ. І у нас таксама яшчэ есть да вас пытанне ад гледачоў. Пытанне да Алеся. На рыбу едем? Адкажыце, калі ласка, шаноўнаму гледачу ці гледачцы. Это, Валера, это ты? Ну, это Валера. Ну, Руселик Дорога, который хутчэй за ўсё ён задае гэта пытанне. Я просто рыбаком был у дзяцінстве, а теперь я не рыбак. Вот и все, что я могу на гэта сказаць. Шчыры дзякую. Алесь, ёсць яшчэ унікальная магчымасць сказаць што-небудзь нашым гледачам і гледачкам, можа быць, павіншаваць з гэтым цудоўным днём яшчэ раз, вось, можна скарыстацца. Ну, что я вам хотел бы пожадать? Бережите один одного и бережите то, что вам засталося, то бок вашу мову, вашу культуру там, и так далее. Ну, здоровья всем, поспехов ва ўсім. Жыве Беларусь! Жыве. Шчыры дзякуй. А я ўжо бачу, што мой сувядоўца Дзяніс хоча забраць мікрафон. Так. Я зараз сярод нашых гасцёў у зале сустрэў вядомую папулярызатарку беларускай мовы Алесю Каролік. Алеся, вітаю. Прывітання. Я таксама могу як настрой? атрымаць. Так, можеш атрымаць сама. Настрой святочны, вельмі святочны, файны. Тут людзей шмат, знаёмых сваіх пабачыла, таму клас. У меня есть пытанне. Так, давай. Алеся, опиши 3 словамі беларусаў і беларусак сёння. Сучасных беларусаў і беларусак. Ну, гэта цяжка 3 словамі. Раз. О, не, чакай. 2. Не, чакай. Мядовая Антонаўка. О, мядовая Антонаўка. Паясніць чаму? Чаму? Чаму менавіта мядовая? Таму што мядовая Антонаўка, так, яблык, які зрэе напрыканцы верасня ў кастрычніку, і таму мы, як нацыя, таксама вельмі доўга зрэем, таму мы мядовыя Антонаўкі. Раз. Так, яшчэ адно слова, беларусы, беларускі, адаптацыйныя, у любых умовах можам прыжыцца, і яшчэ сварлівыя, умеем паміж сабой ўсё ж такі сварыцца. Гэта ты ўбачыла ў соцсеці? Ну, у соцсетках, так, ну. Яшчэ наступнае пытанне. А калі б у цябе зараз была магчымасць апынуцца ў беларускай краме, менавіта ў беларускай краме, і ўзяць адтуль 3 нейкія нашыя рэчы.
вырабы, прадукты ці што-небудзь такое, што б ты абрала? Ой, ну першае гэта сырок глазірованы беларускі, такі ў залацістай абёрткі, бо я з маладэчна як бы і там іх ела ўсё жыццё. Другое, тое, па чым я вельмі сумую, гэта лідскае цёмнае піва аксамітнае, бо ніхто не прывозіць. А Ты трэцяе, п'еш піва? ну так не, ну па святах, можа быць, у пятніцу, каб было. так, каб Добра. было. І трэцяе, мой такой невялічкі фетиш, ці можна сказаць, гэта шкарпэткі. І я б, напэўна, адразу пайшла ў Марк Фармель і набыла якія-небудзь файныя, прикольныя, прышпільныя шкарпэты, бо сёння таксама я ў шкарпэтах з Марка Фармель. Гэтыя жоўтыя вазы, якія пафарбавалі ў парку Горькага. А я пакажу цябе мае. Ну так, мы падрыхтаваліся сёння, таму гэта першае, што я зраблю, куплю прышпільныя шкарпэткі. Дзякуй вялікі за твае пытанні. У цябе ёсць магчымасць пажадаць нашым гледачам нешта у 2 словах. Зычу захоўваць сваю беларускасць, асабліва беларускую мову, нават калі гэта будзе 2-3 слова на дзень, але ўсё ж такі быць з гэтымі словамі і не здавацца. Мы дойдзем і будзе наша Беларусь прыўкраснай і цудоўнай. Са святам усіх. Дзякуй вялікі. Дай абдыму. Шановне гаспадарства, сустракайце зараз з намі на пляцоўцы, на нашай святочнай пляцоўцы Наві-бэнд! Спитай мене знов, стискає унутрі чаровная любов і чорні сніги. Куди мене ведеш, веселий карагод, коли настане день і скончиться все, і скончиться все. Мой один высоко, полети высоко, забери отчай и не повертай. Мой один высоко, полети высоко, забери отчай и не повертай. Ратуй мене і знов зникає унутрі чаровная любов і чорні сніги. Куди мене ведеш, веселий карагод на дальній стороні. Хай скончиться все, хай скончиться все. Мой один высоко, полети высоко, забери отчай и не повертай. Мой один высоко, полети высоко, забери отчай и не повертай.
единый сокол, полети высоко, забери отчай и не повертай. Мой единый сокол, полети высоко, забери отчай и не повертай. Добрый вечер, сябры. Прывітанне са святам. Жыве Беларусь! Сябры, шмат што ёсць сказаць у такое свята. Ведаем, што шмат мы дзе раз'ехаліся, і ў такіх складаных абставінах маглі камусьці адзін адному чагусьці нагаварыць. І ў такое свята самы час сказаць прабач. Бо гэта магчымасць трымацца далей, рабіць справу далей, верыць у тую Беларусь, якую мы сабе малюем, аб якой марым, якая абавязкова настане. Таму няхай жыве беларуская культура, жыве Беларусь са святам. І месяц назад выпусцілі песню «Прабач» для вас зараз. Помнишь, як таяли и минали дни, мы заставались одни, не зауважали их этот час. Погляди, як прочинається душа чистими кроплями у очах. Я на тебе гляджу у отказ. Пробач за ветры туманны, незагойные раны, за всё пробач. Нехай на войнице минают, я тебе обещаю, еще тривать. Только ты бачиш мене таким, як ёсць. Не ідеальные крохкости стали моей одной стеной. Далечень мы посылали маяки кроками и километрами. Нас заплетала назавжди. Пробач за ветры туманы, незагойные раны, за всё пробач. Нехай на войнице минают,
стрімыя хвалі, што цябе не спынялі. За ўсё прабач. Дзякуй, сябры. Дякуй. Прабачце нас, калі што не так. Все цудоўна. Як там настрой? Вось такі у вас настрой сёння, сябры? Ну, давайте мы покажем, что у нас тут ёсць крышачку. Як ваш настрой? Зараз будзем спяваць усе разам, хлопаць, ну, старацца гэта рабіць. І вы, абавязкова, людзі, якія гледачы глядзяць нас в інтэрнэце, онлайн, долучайцеся, калі ласка, спявайце, здымайце відэа, адзначайце. БНР 106 сёння. Са святам! Колькі дзён і колькі спатканняў, новыя вобразы і караты, шэраг падзей нас выкідае, у сэрцы трымаем, ідзем далей. Гісторыя майго жыцця будзе свяціць яшчэ ярчэй. А ў нашай крыві сонце зайграе, сябры кажуць з тваіх вачэй. Гатовы? Дзе будзеш ты? Я шукаю яркія моманты, знойдзем хутчэй. Сённяшні дзень Стане пачаткам новых жаданняў, лепшых ідэй. Гісторыя майго жыцця будзе свяціць яшчэ ярчэй. А ў нашай крыві сонце зайграе, сябры кажуць з тваіх вачэй. Сябры, дзякуй вялікі, што далучыліся да гэтай трансляцыі цудоўнай. Віншуем усіх, хто знаходзіцца ў залі таксама, і вас са святам Дня волі. Але залі сёння працавала вельмі так на паўножачкі. Таму, сябры, у вас вялікая адказнасць. Давайте мы зараз далоні вышэй. Вось так, ручкі. Раз. Будзем з вами лічыць і заспяваем вельмі гучна прыспеў. Добра? 3. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ей! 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 Ай-яй-яй-яй! Ей! Ей! Ай-яй-яй-яй! Ей! Ей! Ай-яй-яй-яй! Ей! Ей! Дякую вялікі, жыве Беларусь! Дякуй! Запрашаем на наш вялікі канцэрт у Варшаве роўна праз 2 месяцы да 10годдзя гурта «Наві бэнд» у клубе «Прагрэсія». Усіх чакаем. Добрага вечара, пакуль.
Дзякуй цудоўная Навібэнд, Ксюша, Артём, Саша, вы неверагодныя, і нашыя гледачы і гледачкі з гэтым згодныя. Дарэчы, успаміналі кліп «Сокал», сказалі, што дужа файна атрымалася, і я бы з радасцю зачытала вам каментары, але у мяне зламаўся айпад. Як добра, Денис. Ай-яй, а што здарылася? Ліза, што здарылася з айпадам? Слухай, як цудоўна, што ты сказаў мне. Мабыць, папяровыя сцэнары лепш за ўсё, а? Тады ўжо. А вось, шаноўныя сябры, вам невялічкі сучасны гістарычны факт. У 2017 годзе Навібэнд прадстаўлялі Беларусь на Еўрабачанні. І тады ўпершыню Беларусь прадстаўлялі менавіта беларускамоўнай песняй. Памятаеш гэтую песню? Як она называлася? На «Й» пачынаецца, на «Тя» заканчваецца. І ў цэнтры Гісторыя майго жыцця. Так, гісторыя майго жыцця. Мы зараз слухалі гэтую песню, а праз менш чым год Навібэнд прымалі ўдзел у святкаванні БНР-100 ў самым цэнтры Мінску. Вось так гэта было. Нават уявіць складана. У цэнтры Мінску, БНР-100. Так, а дарэчы, ты каля ведаеш, опернага тэатра. нашыя наступныя госці якраз там былі, і мы маем цудоўную магчымасць з імі паразмаўляць пра гэты час. Таму сустракайце цудоўную Алану Гібрмарыям і цудоўнага Пятра Клюева. А што вы рабілі тады? БНР-100. Алана, наколькі я ведаю, наколькі я памятаю, працавала з намётам. У намёце працавала. Дзесьці там каля опернага тэатру. Петя, ну а ты? Быў на сцэне? Ну так атрымалася, так. Дзеліліся радасцю, гэта ж такое свята. Што ты рабіў на сцэне? Памятаю. Спяваў, разумею, спяваў, Ну граў. так, перш за ўсё дзеліўся эмоцыямі любоўі да радзімы. Як не любіць такую прыгожую Беларусь? Гэта ж упершыню. Ну гэта быў такі час, мы фактычна скарысталіся, гэта можна параўнаць з нейкай лібералізацыяй пачатку 20-х, як бы для нацыянальных ідэй, так, вось, левыя ідэі былі папулярныя. І тут атрымалася таксама, вось, гэту лазейку атрымалася выкарыстаць для папулярызацыі беларушчыны сапраўднай. Алана, што ты рабіла ў намёце? Што за намёт быў? Гэта быў намёт з адзіночных беларускіх студэнтаў. Гэта арганізацыя, старэйшая незалежная моладзевая арганізацыя. І так як все ж таки БНР-100 змагло быць рэальнасцю ў цэнтры Менску, мы таксама скарысталіся гэтай магчымасцю. І там мы праводзілі рэферэндум па розным пытанням, актуальным для беларусаў. Гэта было і стаўленне да смяротнага пакарання, і прыватызацыя бізнесу, і адзіная дзяржаўная мова, і так далей. Ну і таксама мы ладзілі там маляванне зорачак, маляванне сцягоў на шчоках дзяцей, сямей, абсалютна розныя людзі падыходзілі, і у нас была крутая дошка, чаго не хапае Беларусі. Алана, ты вось фізічна прысутнічала і на БНР-100 у Менску, і на БНР-101 у Гародні. Ты змагла адчуць вось гэты 18-й і 19-й год. Петя быў на БНР-102. Так, а Петя у нас быў на БНР-100 і на БНР-102. Таму вы разам тут у нас сабралі ўвесь перыяд БНР-100, 101, 102, і вось вы тут на БНР-106. А як бы вы апісалі агулам атмасферу таго часу? Ці не падавалася вам, што вось яно некае акно магчымасцяў і так паспяхова скарысталіся ім? Я магу пачаць. Мне здавалася тады, што да, гэта супер штосьці неверагоднае. Гэта быў мой першы раз святкавання БНР увогуле, ну, гэтага свята, Дня волі. Да гэтага увогуле мяне, так сказаць, бацькі забаранялі быць звязаныя ў любым выпадку з чымсьці апазіцыйным. Тут я вырашылася паўдзельнічаць, вырашылася адкрыць сябе, сваёй ідэнтычнасці, паверыць у сябе, у маёй беларускасці. Вось так атрымалася, што все спраўдзілася, было абсалютна класнае мерапрыемства, класная атмасфера, шмат людзей, усмешак, энергіі, вось гэты вайб яднання беларусаў, беларусак, што яны змаглі разам. Ну, здавалася, што гэта проста немагчыма паўтарыць потым. Ну, і гэта ўсё ж такі паўтарылася, але ў меншым маштабе. І ў той момант мы не маглі ўявіць, што будзе далей, канешне, пасля. Петя, БНР-102. Наогул, я памятаю, так, это быў онлайн-канцэрт. Кожная магчымасць падзяліцца з людзьмі,
аб тым, што як важнае гэтае свята, што калі б не было БНР, не было бы ні ССРРБ, абвешчаных там у Смаленску і так далей. Нічога бы не было. Это было бы наогул магчыма існаванне Беларусі ў складзе, не хочу нават казаць чаго, але гэта вось менавіта прарыў, гэта было дужа моцна. І для мяне асабіста гэта трагедыя, што вялікая колькасць людзей па сённяшні момант не ведае, хто такі Антон Луцкевіч, потому што калі б не гэтыя людзі, не было бы нас з вами у простым сэнсе гэтага слова. І таму кожная магчымасць для папулярызацыі гэтага дня, як сапраўднага дня незалежнасці, з'яўляецца veritas, скажу па-лацінску. Таму як бы раз радасцю кожны раз. Алана, у намёце вы рабілі такі плакат, дзе было напісана, што патрэбна беларусам. Але пачакай, можна перад гэтым адказам я хочу просто нагадаць нашим гледачам і глядачкам, што мне пачынілі планшет. Я магу бачыць зноўку вашыя каментары. О май гад! Таму не саромейцеся, калі ласка, пішыце іх. Калі вы глядзіце нас з Беларусі, турбуйцеся пра сваю бяспеку, то ў спасылцы пад гэтым відэа ёсць спасылка на слайдо. А калі для вас бяспечна, то пішыце наўпрост у каментары пад гэтым відэа. Дзякуй. Алана з Пецем таксама дужа чакаюць на вашыя каментары. Мы зараз зноў сучасныя беларусы. Так, вярнуліся ў 21 стагоддзе. Так вось, плакат, які вы малявалі, там было напісана, мабыць, зараз мы пабачым гэты плакат, калі ласка, ці ёсць ён у нас. Пакажыце, вось, што патрэбна беларусам, так? Да, чаго не хапае Беларусі ад беларусак і беларусаў. Вельмі крутая магчымасць была праявіць сябе беларусам беларускам, напісаць, што яны ўвогуле чакаюць ад сваёй краіны, з чаго ім не хапае ў жыцці. І там былі неверагодныя, канешне, адказы. Некаторыя я даведалася, што беларусам не хапае сексу. Я даведалася, што беларусам не хапае дэпутацтва. Снайпера таксама, ўжо на той час таксама не хапала. І таксама яшчэ цікава было, што было часта паўтаралася усмешкі. Усмешкі, то бок вось такой, напэўна, лёгкасці, нейкае расслаблення, але мне здаецца, у гэты дзень БНР-100 все ж таки яны все гэта даслалі вось у паветра, тому што ў той дзень было максімальна лёгка, расслаблена, ярка, цёпла, сямейная атмасфера, быццам бы такое свята за сталом, калі все збіраюцца і радуюцца магчымасці быць разам. А ты сама часта усміхаешься? Мне падаецца, ты такая сур'ёзная. Это заўсёды у всех такое першае ўяўленне. Не, я не заўсёды сур'ёзная, але я думаю, што калі трэба адрэфлексаваць штосьці і падумаць пра штосьці такое важнае, тому што для мяне все ж таки гэты дзень гэта не толькі пра усмешкі, пра радасць, гэта і пра нейкую рэфлексію, пра думкі наконт нашай будучыні, наконт нашай, наадварот, гісторыі, нашага мінулага. І для мяне важна думаць, што мы можам зрабіць далей, каб застацца таксама незалежнымі, увогуле быць сапраўды незалежнымі, а не намінальна. І увогуле, куды нам рухацца, што для гэтага рабіць. І зараз актуальна, канешне, думаць у гэты дзень пра палітвязняў, палітвязніц, таму што, як мы ведаем, у тым ліку заснавальнік Годна, Павел Белаус знаходзіцца за кратамі, Эдуард Пальчіс таксама знаходзіцца за кратамі, і все яны датычныя да гэтага святкавання, які запусцілі вось гэтую ланцуг далейшых святаў, дзе беларусы змаглі праявіць сябе, і некаторыя адкрылі для сябе ўвогуле, што такое свята ёсць, і адкрылі сваю ідэнтычнасць, самасвядомасць. Добра, а вось, прабач, калі ласка, што датычыцца того плакату, зараз вось сучасная Алана, што бы дадала? Чаго не хапае сучасным зараз нам, беларусам? Нам не хапае ўнутранай свабоды, я думаю, адпускаць вось гэтага дзіцёнка, выгуліцца і расслабляцца, нават калі вакол часта адбываецца проста жудасныя рэчы. Нам не хапае адказнасці за свае дзеянні, таму што ніхто, акрамя нас, не зменіць нашу будучыню, не зможа нам дапамагчы жыць у вольнай Беларусі. Я думаю, нам не хапае таксама усмешак, дагэтуль не хапае магчымасці радавацца нават дробязем, а вось, допустим, у турме гэтаму навучаешся і пачынаеш цаніць кожны момант. Все ж такі ты сур'ёзная. Так. Я хотела запытаць, Петя, а ты б што дадаў? Бо вось я
Калі Алана мне даслала гэты плакат, я уважліва яго чытала, і я вось падумала, што менавіта з сённяшняга дня я бы, безумоўна, дадала свабоду палітвязням, бо у той час, у той год немагчыма было уявіць такі ўзровень рэпрэсій. Петя, а што б ты дадаў на той плакат? Чаго не хапае беларусам і беларускам? Што б дадаў тады Тады і зараз? Як ты? Чаго не хапала нам тады? Я думаю, тое самае, проста элементарнае захоўванне любові да сваёй мовы, культуры, традыцыі, падтрымоўванне гэтага ў практыцы. Мова гэта зброя, культура. З гістарычнага досведу ўсё зразумела. Польскі, напрыклад, досвед. Найбольшы кампазітар Шопен, найбольш знакаміты, нарадзіўся ў час расійскай акупацыі 1810-1849 гады. Адмены праз Нікалая I і статута ВКЛ на тэрыторыі княства літоўскага, жахлівай рэпрэсіі пасля паўстання. І ў гэты час пад гэтым ціскам нарадзілася адна з наймацнейшых прадстаўніцтв культуры. І таксама я зараз веру, што згуртаванне ідэнтычнасці, павага да самі сабога і створыць зараз найлепшыя, нават можа культурніцкія нашы рэчы. І мы абавязкова вернемся, і Беларусь будзе вольнай. Супер, а я бы яшчэ хацела... Дадаць у плакат? Што бы ты дадала ў плакат? Так я бы сказала, свабоду палітвязням. Ад сябе нешта? Штосьці ад сябе? Не палітычнае, ад сябе. А так это не палітычнае. Усмешка, секс, усмешка. Прогучала ўжо это все Аланай. ёсць у маім жыцці. Это тое, што я магу кантраляваць. Разумееш? А ты бачыла, як у Пеці заблішчалі вочы, калі Мар'яна казала секс? Так, я заўважыла. Дарэчы, у нас ёсць дуже цікавыя каментары ад гледачоў. Я зараз вам іх буду зачитваць, а вы будете адказваць. Вось так. Першае пытанне, хто Ліза па гараскопу? Цікавае пытанне. Давайте... Хто? Говорю, цікавае пытанне. Да. Хто? Ліза. Ліза, хто я па гараскопу? Хто ты была? Я стралец, але не ведаю, як гэта паўплывае на нашы далейшыя з вами знаёмства і камунікацыю. Калі што, можете пісаць каментары, я з радасцю, бачыце, іх агучваю. Далей, Алана, а каго вы слухаеце з беларускіх музыкаў? Я думаю, што мой любімы гурт — гэта «Разбітае сэрца пацана». Таксама слухаю Акуты, таксама слухаю Вольскага, таксама слухаю амаль усіх на самой справе, Нізкіс і астатніх, проста вось «Разбітае сэрца пацана» ў самае сэрцык. Петя, а ты як музыка? Падтрымоўваю, вельмі файныя гурты. Я зараз наогул слухаю больш класічную музыку, так, але з нашых усіх... Мы зразумелі, Шопен, Так, метафізычны душ для псіхікі. Але так, з нашых хлопцаў і дзяўчат, усе нашы гурты люблю, падтрымоўваю, дуже салідарны і вялікая радасць, што яны ёсць. І каб іх яшчэ больш з'яўлялася. Зараз дуже вялікая матывацыя ствараць беларускамоўны контент, песні і рабіць песні. Яшчэ ёсць адно вельмі файнае пытанне. Каго б з гістарычных асобаў вы паклікалі на святкаванне Дня волі? Сучаснасці ці мінулого? Давайце ўвогуле. Агулам, так. Я думаю, што шмат каму з гістарычных дзеячаў было бы нелёгка глядзець, што яшчэ не адбыўся шлях да канца. Не толькі гістарычныя дзеячы, а мастакі, пісьменнікі. Усіх. Я лічу, што... Усіх. Не, ну я бы додала... Хотелось бы вообще, конечно, Язэпа Дроздовича. Але калі мы говорим про сучаснасць, напэўна, зараз Денис скажа, што я зноў сур'ёзная, але вельмі было прыемна бачыць Машу Калеснікаву сёння на нашым свеце. Так. Усіх палітвязняў. Ну, усіх палітвязняў, так. Паша Белаус. Так, я сказала. Петя, слухай, а БНР-102 адбываўся падчас каранціну, так? Так. Гэта было онлайн-святкаванне? Так, гэта быў такі... Штосьці нагадвае, так? У закрытым фармаце канцэрт. Мы тады спявалі, здаецца, яшчэ і з Лерай Юскевіч. Было дуже романтычна, міла. І моўны месседж адбыўся. Лера Юскевіч таксама ў Варшаве зараз. Сустракаліся? Не? Неяк так. Правакацыйныя пытанні. Не. Пытанне дзеля пытання, выключна. Што яшчэ? Давайце некалькі слоў нашым гледачам. Калі ласка. Вось у гэтую камеру. Так.
Белорусы, белорусские, дорогие наши, хотелось бы вам передать величезную энергию, якая тут находится у нас у Варшаве. Хотелось бы, чтобы вы были максимально свободными и внутренно, и внешне, не забывали бронить свою спадщину, историю, и весь гэты досвед имплементовали уже в будущее. Не забывали, что мы одна нация, и мы повинны гэта бараніць и максимально просовывать во всех сферах жыцця. Здоров'я вам і класна святкаваць. Нас наперадзе чакае яшчэ вельмі дуже багата працы. Сітуацыя дуже нелёгкая. Усе дыпламатычныя шляхі амаль былі вычарпаны у сітуацыі, якую зараз мы маем. І мы мусім зараз моваю, культураю, справай, чынам любіць свае і несці беларускасць, і несці асэнсаванне, і не быць пасыўнымі. Вось я гэтага, напэўна, пажадаю. Нелёгкія часы ідуць і жадаю ўсім сілы, каб перадолець гэта. Ой, сябры, давайте яшчэ крышачку працягнем. Невялічкае пытанне. А што такое беларускасць? Вот ты зараз сказаў. Што такое беларускасць менавіта для цябе? Ну, асэнсаванне культуры, гісторыі, спадчыны свайго зямлі, культуры, народу, дзяцей. Разуменне гісторыі і эканомікі. І такая непасыўнасць, неабыякавасць да свайго. Гісторыя і эканоміка даюць нам беларускасць. Эканомика — это наступство, я б сказал. Культура, так. Конечно, разумение. Алана? Я думаю, я падтрымаю Пецю збольшага. Гэта для мяне пра і мову, і традыцыі, культуру, пра прасоўванне гэта ва ўсімі магчымымі шляхамі. І пра змаганне за гэта, таму што, як мы ведаем, беларусы заўсёды насуперак усяму дамагаюцца таго, каб іх шанавалі, ведалі, каб ім давалі магчымасці, каб іх не акупавалі, каб іх не забівалі. Я думаю, што нам трэба далей вось з гэтым ісці, прынесці гэта ў гэтыя складаныя часы, пра якія гаворыць Пеця. Не забываць, хто мы і куды мы ідзем. Калі мы звернемся ў Беларусь? Калі вернемся, Петь? У гэтым стагоддзі... Дзякуй. Прабачце, я рэаліст. Дуже добрае пытанне. Хітры Пётр. Так. Я могу сказаць так, непасрэдна досвед маёй знаёмай, якой гадала жанчына на таро. Яна сказала, 10 еще 5 год. Не ведаю, наколькі можна верыць гэтым прагнозам. Магчыма, лепш запытаць у палітычных аналітыкаў, палітолагаў, ці проста не пазней, чым... Так. Да, я думаю, што проста шукаць сябе трэба і тут, жыць у моманце, таму што калі мы будзем жыць толькі вось гэтым, калі мы вернемся, мы будзем пускаць магчымасці зараз і праявіць сябе, і вось бараніць сваё ўжо ў той кропцы, дзе мы знаходзімся. Таму... Каменты у нас ёсць, пытанні ад тэлегледачоў. Па-першае, Алана, рада знаёмству з вамі, хоць і ў інтэрнэце. Сардэчка. Гэта адно слова для Аланы. А зараз агульнае пытанне. Найлепшае месца ў Беларусі гэта? Якое? Ёсць адказ адразу. Гэта вязанка. Я думаю, эмпірычна для кожнага беларуса там, дзе ён нарадзіўся, той куточак, дзе ён пачаў жыць. І гэта вось так. Я люблю аўтазавод. Нечакана. Мой аўтазавод. А ты там нарадзіўся? Я нарадзіўся на плошчы Перамогі, але ж там жыла моя бабуля. Я там граў у вялікі тэніс на аўтазаводзе. Вось, таму частка майго дзяцінства прайшла менавіта на аўтазаводзе. Ведаю кожны куточак. Аўтазаводскі. Так. Петя, а твоя малая радзіма? Горадня. А, так ты у нас са шляхетнага гораду. Горадня і вёсачка на мяжы 800 метраў Літува, кіламетр Польша. Чалавек свету. Ёсць яшчэ одно дуже важнае пытанне з каментароў, якое мы амаль што прапусцілі, але я яго заўважыла. Шаноўнае гаспадарства, дранікі з мукой ці без? Я за классику. Это в комментариях, В комментариях, это не я. Ну, отказывайте, глядачи пытаюсь. За классику без. Так само без. Чему без? Без муки это не драники, это смаженная картопля. Бульба натертая. Але это ж так само такие драники. Драники с мукой повинны быть. Просто треба уметь готовать правильно без муки. Тогда атрымоўваецца все выдатна. Як это все складана. Так, дзякуй вялікі яшчэ раз, сябры. Дзякуй вялікі, і мы працягваем. Гледачоў нашых вы павіншавалі. І давайте
паглядзім, як святкавалі беларусы і беларускі, нашы сябры. Дзень волі сёлета, сёння, учора. Просто стоишь, я тебе анонсую и усмехаешься, помахаешь. Сябры і сяброўкі, у нас, я бы хотела вельмі сказаць, што будзе музыка, але зараз у нас Артём Шрайбман, і я хочу вам праспойлерыць і зрабіць такую магчымасць, прапанову. Вы можете задаць Артёму свае пытанні. Нагадаю, што ў нас у апісанні пад трансляцыяй спасылка на слайдо, дзе вы можете ананімна іх пісаць, а калі для вас бяспечна, то абавязкова пішыце іх у каментары пад трансляцыяй. Мы будзем з Артёмам разважаць пра важнасць ВНР для сённяшняй Беларусі. І усе ваши каверзныя пытанні, ўсё, што хочаце запытаць, пытайце. Артём, чакаеш? Чакаю, хвалююсь. Артём дуже чакае і хвалюецца, і мы чакаем на ваши каментары. А зараз у нас музыка. Давай разам скажам, хто будзе выступаць. Хто будзе выступаць? Я скажу, зараз выступае гурт «Ночі». Ночі кажам разам, добра? Добра. Раз. Артём, трымай, вось сцэнарый, ты можаш Добра. чытаць. Не, гэта пра цябе, размова з Артёмам Шрайбманам. Все пытанні ўжо ёсць. Дзесьці гэта было? У Артёма няма мікрафона, мне кажуць, рэжысэр. Аб'яві наступны гурт сюды. Гурт «Ночі». Сустракаем гурт «Ночі». Все, ты можешь пойти со мной. Час растае, ты шукаеш сваю зграю. Дрэва, бо без лісця, свет без акіяна, немагчымы, нежаданы. Адзінота ёсць прамая, уюцца карані ўрастаюць, і бясконцай песняй новыя ствараюць. Я крычу пра сцігі акіян, перачакаць ці абагнаць. Кліч ваўчынага сэрца гучны, яны адчуць і тых так. Хтосьці побач, хтосьці не, час надзейных абірае. Зноў стаіш ля таго краю і магутным крыкам, не перастаючы, што як ты блукаюць уночы, так шукаюць, што ёсць моцы, знойдуць галасы, лунаюць у бясконцай песні, новыя ствараюць. Я крычу пра сцігі акіян, перачакаць ці абагнаць. Кліч ваўчынага сэрца гучны, яны адчуць і тых так.
страшна забяре мяне ў цішыню. Ой, страшна забяре мяне ў глыбіню. Ой, страшна. І пакуль ты будзеш, побач сердце маё супакой. Ой, страшна. А ты, рэчанька, хутка плынае, забяры мяне далёка дай. Лічы стомлен, словы канон, всю окутал тихим холодом. Ты не синясь, может справимся, усміхаються, моцно лаються, хутка плынная. Ах ты, рэчанька, забяры мяне далёка далі. Пусты батман, нам здавацца некім не ты. А твои словы, як напиться чистой воды. И покуль ты будешь, побач сердце моё. Ах ты, рэчанька, хутка плынная, забяры мяне далёка дай. Лічы стомлен, словы канон, всю окутала тихим холодом. Ты не синясь, может справимся, усміхаються, моцно лаються, хутка плынная. Ах ты, рэчанька, забяры мяне далёка далі. Гэта адзінае пачуццё, здольнае выйсці за межы. І без яе палала б усё, зламаныя крылы. Любоў заўсёды боль, таму што мы рана ці позна адзін аднаго губляем. Хоць мы адно, толькі сверху апостраф. Любоў заўсёды боль, таму што мы рана ці позна адзін аднаго губляем. І да канца ў сэрца ўтомра. Чуть бывай. Хоч калі жыццё нас прымусіць казаць, у канцы шляху зорка знікне, слёзы чакаюць
пасля мы сустрэнемся ў сне, а зараз трымай любоў заўсёды боль, таму што мы рана ці позна адзін аднаго губляем, хоць мы адно толькі зверху апострав. Любоў заўсёды боль, таму што мы рана ці позна адзін аднаго губляем, і да канца ў сэрцы аўтограф. Любоў заўсёды боль, таму што мы рана ці позна адзін аднаго губляем, хоць мы адно толькі зверху апострав. Любоў заўсёды боль, таму што мы рана ці позна адзін аднаго губляем, і да канца ў сэрцы аўтограф. Са святам, людзі з беларускім сэрцам. Дзякуй. Вось мы і ў студыі з Арцёмам, але перад тым, як мы перайдзем да пытанняў, я хочу нагадаць нашым гледачам і гледачкам, асабліва тым, хто глядзіць нас з Беларусі, што ў нас ёсць сервіс Слайдо, спасылка ў апісанні пад гэтай трансляцыі. Гэта сервіс, з дапамогай якога вы ананімна і бясплатна можете пісаць нам свае каментары, пытанні, якія заўгодна. А зараз нагадаем інструкцыя, як ім карыстацца. Каб зайсці ў слайдо, можна скарыстацца спасылкай у апісанні да трансляцыі або наўпрост па пошуку ў браўзеры. Які б са спосабаў вы не абралі, на сайце вам трэба будзе ўвесці код нашай трансляцыі БНР 106, пасля чаго вы трапіце да нас у канал, дзе можна пад выдуманым імём ці ананімна нам пісаць. Артём, я ўжо бачыла, што да цябе прыйшло шмат пытанняў, але перад гэтым я хачу задаць пытанне ад сябе, загадзя падрыхтаванае. Ёсць такое меркаванне. Ну, вось, як ты, верагодна, ведаеш, у 1918 годзе яшчэ ішла Першая сусветная вайна, і тэрыторыя Беларусі была акупаваная войскамі германскай імперыі. І праз гэта ў людзей бытуе меркаванне, што БНР была марыянетачнай дзяржавай пад аховай Германіі. І вось першае пытанне. Што такое марыянетачная дзяржава? Слухай, ну гэта такі палітычна-публіцыстычны тэрмін, то бок я не ўпэўнены, што ёсць нейкае агульнапрызнанае вызначэнне таго, што такое ёсць марыянетачная дзяржава. Проста ёсць гістарычныя прыклады. І калі мы на іх паглядзім, то БНР не падыходзіць да гэтага апісання. Гэта, напрыклад, такая профашысцкая дзяржава Вішы у акупаванай ці неакупаванай частцы Францыі, ці маньчжурская праяпонская дзяржава, якая была таксама на акупаваных тэрыторыях. БНР, мне здаецца, не паспела стаць чымсьці такім, таму што БНР яшчэ не паспела стаць, давайте будзем шчырымі пра гэта казаць, яна не паспела стаць паўнавартаснай дзяржавай. Магчыма, калі б нямецкая акупацыя затрымалася б, немцам з-за чагосьці было б выгодна стварыць такую вось квазі-дзяржаву пад сваім кіраўніцтвам, беларускую дзяржаву. Магчыма, мы б казалі там праз
некалькі гадоў, што так, атрымалася марыянеткавая дзяржава, але нават немцы не прызналі БНР, і гэта да пытання, што ўсё гэта які нямецкі план, так, не было гэта нямецкім планам, таму што кайзераўская Нямецчына не прызнала Беларускую Народную Рэспубліку, і таму гэта было проста хутчэй спроба, мара, спроба, якая даволі хутка была, як все ведаюць, задаўлена, але да такой некай нямецкага праекту мы, можа, дзякуй Богу, а можа і не дзякуй Богу, але гістарычна так склалася, што не дажылі. Окей, я зразумела. Дазволь тады яшчэ крышачку да цябе дадзяўбацца. А як ты тады ставішся да меркавання, што БНР была дзяржавай толькі на паперы, бо ўрад БНР не кантраляваў тэрыторыі? Ну, не толькі на паперы, былі некаторыя такія рудыменты дзяржавы ў якасці консульскіх сваіх місій, у якасці сваіх паштовых марак, увогуле такі першасны дыпламатычны адміністрацыйны апарат ствараўся, так, і пры іншай хадзе, пры іншай гісторыі дзяржавы, пры іншым сутыкненні дзяржавы ў нашым рэгіёне, гэта магло вырасці ў сапраўдную дзяржаву. Таму казаць, што гэта была проста такая, толькі на паперы існавала, канешне, не. Менавіта такім чынам у іншых рэгіёнах і ў нашым рэгіёне пасля і ў гэты перыяд атрымліваліся дзяржавы, так? Проста нам тады не пашанцавала, можна сказаць. Хаця з іншага боку, тое, што гэта спроба, хоць такая, кароткая, кароткатэрміновая, але існавала, мы, напэўна, пра гэта паговорым пазней, яна дала, мне здаецца, будучай Беларусі шанец стаць незалежнай праз дзесяткі гадоў. Так, а вось, дарэчы, бачу цікавае пытанне ў каментарах пра такое перасячэнне гісторыі сёння і БНР. Колькі эміграцыйных урадаў мы можам сабе дазволіць? І што з імі ўсімі рабіць, калі вернемся ў Беларусь? Мне здаецца, калі у нас атрымаецца вярнуцца ў Беларусь, пытанне гэтых урадаў, яно само па сабе знікне з парадку дня, таму што тыя урады, тыя структуры замежнай апазіцыі ў міграцыі, апазіцыі ў выгнанні, якія змогуць убудавацца ў сапраўдную палітыку ўнутры Беларусі, яны даволі хутка са сваёй эміграцыйна-урадавай дзейнасці пераключацца на сапраўдную палітычную барацьбу. Тыя, хто за годы існавання, як рада БНР, дзесяцігоддзі існавання ў эміграцыі, стануць такімі сімвалічнымі носьбітамі некага, не ведаю, ваенчыка беларускай легітымнасці за мяжой, так, яны, мабыць, і будуць выконваць гэтую сімвалічную функцыю, пакуль не перададуць яе дэмакратычнаму ўраду Беларусі. Таму, я думаю, гэта праблема сапраўды такая, яна і зараз даволі такая штучная, мы любім гэта крытыкаваць, але з сапраўднай, не ведаю, сапраўднай нейкіх праблем гэта для беларусаў не стварае. А калі пачнецца ў Беларусі палітыка, калі мы зможам вярнуцца, я думаю, што ўсе гэтыя урады вернуцца з намі на першых жа цягніках. Блін, это цудоўна. Дуже би хотілося, каб зараз твої слови справдзіліся. Але я яшчэ крышачку вярнуся тады да гістарычнага кантэксту. Што наконт Вялікага княства Літоўскага? Усе беларусы і беларускі дуже любяць гэты перыяд нашай гісторыі. І фактычна гэта ж таксама краіна, у якой жылі нашыя продкі, кіравалі, былі там таксама ва ўладзе. Чаму тады менавіта пра БНР мы кажам як пра першую нацыянальную дзяржаву беларусаў? Слухай, я не гісторык, але мне здаецца, тут все даволі відавочна, таму што ў ВКЛ жылі не толькі нашыя продкі, там жылі продкі сучасных літоўцаў, украінцаў, нават трошкі рускіх, нават трошкі палякаў, шмат габрэяў. То бок гэта была сапраўдная канфедэратыўная, можна сказаць, ці федэратыўная ў пэўныя этапы сваёй гісторыі, шматнацыянальная дзяржава. Гэта не быў беларускі праект. Так? БНР гэта менавіта беларускі праект у межах, якія вельмі падобныя на сённяшнія межы Беларусі. І таму гэта відавочная пераемнасць з БНР пасля савецкіх камуністычных праектаў Беларусі да сённяшняй беларускай дзяржавы. Так? А вось з ВКЛ гэтая сувязь, яна таксама існуе, яна гістарычная, яна, магчыма, культурная, але яна не такая, ведаеш, наўпроставая. А вось сёння мы, беларусы, таксама маем сваю краіну, Рэспубліку Беларусь. Дазволь сабе такое пытанне. А як, на твою думку, ці рэалізаваліся ў сучаснай Беларусі прынцыпы трох устаўных грамат БНР? То бок незалежная, суверэнная і
дэмакратычная краіна для беларускага народу? І нават запнулася на слове дэмакратычная. Тут уже, каб, ведаеш, дэмакратычная не адзіная праблемная кропка за тых траіх, так? Усё менш і менш мы адпавядаем вызначэнню сапраўднай суверэннай дзяржавы, так? І таму, на жаль, канешне, гэтая мара, якая была вельмі актуальна і была марай менавіта тады, застаецца марай не толькі ў частцы сваёй дэмакратычнасці і зараз. Толькі тады мы стваралі, нашы продкі стваралі сваю дзяржаву пад фактычнай нямецкай акупацыяй. Зараз мы, хоць і не існуем пад юрыдычнай акупацыяй, натуральна, але умовы для умацавання беларускага суверэнітэту не самыя лепшыя. Так? І таму, канешне, гэта яшчэ дэкларацыя, яна актуальная для нас. Дзякуй. Зараз пытанне ад нашых гледачоў. Момантамі яны дуже дзіўныя, але ўсё ж такі прачытаю. Так, якое сэнсаў Дня волі, Артём, табе здаецца важней для сучасных беларусаў? Волі ў сэнсе свабоды, ака фрідам, ці волі ў сэнсе волі да дзеяння, ака will? Напэўна, другое. Таму што мне здаецца, што гэта было тады ў 18 годзе, гэта было менавіта актам волі ў сэнсе will, у сэнсе веры ў тое, што можна схапіць, не ведаю, свой лёс і ўзяць яго ў свае рукі і зрабіць сваю дзяржаву проста ў самых неспрыяльных умовах, казалось бы, так? Мне здаецца, гэтая вера намі рухала ў 20-м годзе, натуральна, і яна менавіта тое, што будзе рухаць нашым грамадствам і рушыць наша грамадства да пазітыўных пераменаў у будучыні. Таму мне здаецца, што гэта такі стрыжань, які нам вельмі патрэбны, і для мяне гэта галоўны сэнс. Артём, як беларусам святкаваць разам, калі часам іхнія мары пра свабодную Беларусь адрозніваюцца так моцна, як толькі магчыма? Слухай, ну у каго не адрозніваюцца? Мне здаецца, што гэта кажа пра нас як пра нармальную нацыю, таму што я не ведаю. Мне здаецца, даволі такой хворай сітуацыя, калі ўвесь народ, вся нацыя аб'яднана некай адной ідэяй ці ідэалогіяй ці адзіным бачаннем свайго будучыня, свайго месца ў рэгіёне ці ў свеце. Таму тое, што беларусы нават святкуюць розныя календары зараз, мне здаецца, натуральнай часткай эвалюцыі проста нацыянальнай свядомасці. Мне здаецца, мы прыйдзем да большага кансэнсусу, па большаму ліку пытанняў, так, у будучым. Але гэта не пераадольная праблема, так бы мовіць. Спадар Артём, што вы мяркуеце пра думку аб вырашэнні лёса Беларусі пасля 1991 года краінамі Еўропы і Масковіяй, паводле чаго мы адышлі ад Масковіі? Я не ўпэўнены, што я зразумеў пытанне. Давай паспрабуем яшчэ раз. Давай яшчэ раз, глядзі. Я магу табе нават яго паказаць, можа быць, так будзе больш зручна. Спадар Артём, што вы мяркуеце пра думку аб вырашэнні лёса Беларусі пасля 1991 года краінамі Еўропы і Масковіі, паводле чаго мы адышлі Масковіі? Я думаю, што гэта такая, ведаеце, даволі распаўсюджаная праблема нашага мыслення, якая завецца знешні локус кантролю. Калі мы думаем, што наш лёс вырашаецца заўсёды дзесьці, кімсьці. У гісторыі бываюць такія часы, калі суб'ектнасць народа падаўляецца знешнімі актарамі. Але 90-е годы ў гісторыі Беларусі, гэта не той час. У гэты час у беларусаў было акно магчымасцяў, якім беларусы у чымсьці скарысталіся ў будаванні незалежнай дзяржавы, у чымсьці не скарысталіся ў будаванні дэмакратыі. Так? Але перакладваць адказнасць за тое, што потым мы апынуліся ў расійскім лагеры, так? Толькі з-за таго, што нас падзялілі, Еўропа нас неяк аддала, я не бачу інструментаў, якія былі ў захада, каб нас камусьці аддаць. Дуже файная думка. Я хочу перайсці зараз да больш такіх лайтовых пытанняў. Іх таксама шмат. Шчыры дзякуй, што вы нам пішаце. Вы проста неймаверныя. Артём, прывітанне з Гомеля.
Калі поедем додому, дзе будзем піць шампанскае пасля перамогі? На сонечнай ці фестывальным? Ну, канешне, на фестывальным. Гэта раён майго дзяцінства і ўсім гомельскім проста гарачае прывітанне. Дарэчы, хто глядзіць нас з Гомеля, таксама пішыце ў слайдо, спасылка ў апісанні пад гэтым відэа. Цікава, колькі вас, дужа файны горад. Артём, а калі ўпершыню ты адсвяткаваў Дзень волі і як гэта было? Моя праблема ў тым, што я пачаў як бы так у гэтую тэму ўваходзіць свядома прыблізна тады ж, калі я пачаў працаваць журналістам. Гэта там 12-13 год. І з гэтай пары Дзень волі для мяне быў самым працоўным днём. Маё першае затрыманне здарылася на Дзень волі ў 17 годзе. І я проста для мяне тое, што для большасці там свядомых беларусаў свята, так, меду, палітычнае свята, сямейнае свята, магчыма, для кагосьці, для мяне заўсёды быў дзень працы. Так? Таму першы раз сапраўды адзначыць яго я змог толькі калі ўзяў адпачынак ад працы, паехаў вучыцца, гэта быў, напэўна, 18 год, это быў, дарэчы, БНР 100. Супер, тут насамрэч яшчэ шмат пытанняў, але нам трэба ўжо крышачку. Мяне падганяе рэжысёр, калі вам гэта таксама не падабаецца, абавязкова напішыце ў каментарыі, я абавязкова ўсё яму перадам. Але мы тады перайдзем да фінальнага пытання. Давай падсумуем. Ці важная гэта падзея абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі для фармавання беларускай нацыі, вось для сённяшняй Беларусі? Мне здаецца, гэта такая крывугольная падзея ў гісторыі Беларусі і не проста з-за таго, што яна нам дала яркую нагоду святкаваць. Калі мы проста паглядзім на альтэрнатыўныя версіі гісторыі, куі гэтага не адбылося б, я цалкам дапускаю сітуацыю, у которой Беларусь стала б нейкай такой рэспублікай у межах РСФСР. Ведаеш, як? Чечня, Татарстан, Тыва, ведаеш, такая напаў аўтаномная нейкая адзінка, якой шансаў на існаванне ў якасці больш паўнавартаснай рэспублікі ў СССР, а потым незалежнай дзяржавы амаль не было б. Так? І гэтае пытанне, яно лёсавызначальнае для краіны. Таму гэтая спроба стварыць незалежную дзяржаву, якая там пратрымалась нават некалькі месяцаў, можна сказаць, больш за год, яна вельмі важны урок, таму што мне здаецца, што сучаснікі лічылі спробу, адзінадумцы рады БНР лічылі гэтую спробу, хутчэй за ўсё, як бы неўдалай. Так? Яны з'ехалі ў эміграцыю, шмат хто там загінуў, нехта быў потым рэпрэсаваны, але гістарычна праз дзесяцігоддзі мы бачым проста найважнейшы ўнёсак гэтага ў нашу сённяшнюю незалежнасць, так? І ў нашы шансы застацца незалежнай краінай. Прыблізна гэтак жа я прапаную нам глядзець на ўсе падзеі, на ўсе гістарычныя моманты, якія нам сёння падаюцца расчаравальнымі, якія нам падаюцца траўматычнымі, якія нам падаюцца мы дарма гэта рабілі. Так? Таму што праз годы, праз дзесяцігоддзі, магчыма, нашыя нашчадкі будуць не проста ўдзячныя, яны будуць вывучаць моманты нашых сённяшніх расчараванняў, як тое, што дало ім надзею, дало ім шанец на нармальную будучыню. Так, дуже слушныя думкі. Дзякуй табе вялікі. Я думаю, мы на гэтым можам сканчваць. Такое пажаданне, пазычанне ад цябе было ў канцы. Гэта суперфайна. А я перадаю слова Дзянісу. Ён мусіць быць дзесьці ў зале. Дзяніс. Юля, фронтвумен гурта «Ночі». Прыемная сустрэча зараз у нашай зале. Юля, некалькі пытанняў. Па-першае, дзякуй вялікі за вашыя спевы, за вашу імпрэзу. Гэта было натхняльна. Гледачам скажы. Са святам, беларусы, беларускі. Некалькі пытанняў да цябе. Яны больш такой кулінарнай тэматыцы. Караценька. Дранікі з мукой ці дранікі без мукі? Трошки дадаю. З мукой, дранікі з мукой. Наступнае тады пытанне. Дранікі з мукой ці халаднік? Халаднік. З дранікамі. Загарэліся вочы. Халаднік з дранікамі. Тады халаднік ці клёцкі? Халаднік. Не ем клёцкі. Халаднік ці верашчака? Ведаеш, што такое верашчака? Знаёмая. Верашчака? Гэта ж сушы. Гэта сушы з рыбай. Не, гэта мачанка. Верашчака гэта мачанка. Яна яшчэ верашчанка. Верашчака, мачанка. Такім чынам, халаднік ці верашчака? Давай ужо верашчака. Верашчака ці бліны?
Солодкие. Верашчака, так там же так само есть. Солодкие Налезь. блины, Не, верашчака. солодкое, не ем солодкое. Таким чином, Есть мы зараз знаем, что такое, якая самая любимая страва Юли, фронтвумен, ты ж Холодник атрымоўваецца, так? Не, З верашчака. верашчакай, з верашчакай. Холодник с Мгм. верашчакой и с На першае, на драниками с другое. мукой. Вось. Ага. А ці часто тебе доводится готовать? Ну, я люблю. Белорусские, менавіта белорусские. А беларускі, ну вось дранікі часта. Есть які секретный рецепт? Каб яны былі такі залатыстыя, танюсенькія, прям тоненькія, Что трэба для тоненькія. гэтага робіць? Золотистые, тонюсенькие. Ну, каб на крупную цёрачку, на тарачку крупную. Ага. Вось такія яны, іх трошачкі мукой здобрыць, так? І максімальна пакінуць там дзірачкі на патэльні, каб было бачна яшчэ, вось, каб прасвечвалася. Такі танюсенькі. Вы чулі, шановныя кулінары? Прасвечвалася. Вы на чулі патэльні. гэты секретный рецепт? Дранікі з дзірачкамі. Драники с дырочками. Все мы немножко. Драники с дырочками. Все мы белорусы такие. Дякую вялікі, Юля. Дай дыму. І некалькі слоў пажаданняў да наших гледачоў. Што б ты ім пазычыла? Яшчэ раз. Са святам, беларусы беларускі, зычу вам, каб шлях быў, але каб ён быў не цяжкі. І сэнс утопіі працягваць ісці. Так што ўсе мы разам дойдзем. Правильно? Юля Гурт «Ночи». Яшчэ раз дзякуй вялікі. Лиза, ты меня чуешь, ты меня бачишь Я нават. тебе вже бачу, так. Щирий дякуй. Поразмаўлялі тут про ежу, я захотела есці. Вось пагаворваюць, што шлях да сэрца мужчыны ляжыць праз страўнік. Зараз мы запытаем у Міхася Іліна, як знайсці шлях да сэрца беларускага мужчыны? Трымай мікрафон. Ну, я насамрэч не могу сказаць за ўсіх мужчын, могу толькі за сябе сказаць. Давай. Ну, шлях да майго сэрца ляжыць праз памежны пераход Цярэспаль, бо Беларусь заўсёды ў сэрцы. Ну, вы паглядзіце на яго. Дарэчы, Міхася, з якога ты гораду? У гэты горад адразу трапляеш праз памежны пераход Цярэспаль. Я ўвогуле магу шмат казаць пра памежны пераход Цярэспаль, бо я з Брэста. Дарэчы, можа быць, хтосьці нас таксама глядзіць з гэтага цудоўнага гораду. Абавязкова пішыце нам у каментарах. Агулам, у якое б месца Беларусі, вось калі б у цябе зараз была магчымасць, вось уяўляем, да, я зразумела, у Брэст. Але пасля куды б ты паехаў? У Цярэспаль. А затым? Слухай, я так даўно не быў у Брэсце, бо я бы доўгі час бы там правёў і шмат гарадоў. Пінск, Мінск і ўсе іншыя гарады, якія заканчваюцца на Інск. Дзякуй табе. А давай зараз пафантазуем. Уявім, што табе трэба паехаць на незаселены востраў. Вось так, раптоўна. І ты можаш узяць з сабой 3 беларуса ці беларускі. З мінулага ці сучаснасці гэта не мае значэння. Хто бы гэта мог быць і чаму? Ну, гэта залежыць ад таго, наколькі блізка гэты востраў будзе да Расіі. Калі вельмі блізка, то тады Зенона Пазняка, Кастуся Каліновскага, ну і хай будзе Валер Сахашчык. Дзякуй. Я не ведаю, ці бачна нашым гледачам, ці чутна нашым гледачам і гледачкам, як рэагуе зал, але я дуже спадзяюся, што вы рэагуеце таксама. Пішыце пытанні Міхасю. У мяне, нагадаю, запрацаваў планшет, я магу іх бачыць. Окей, а калі гэты востраў будзе далёка? Будзе вось далёка ад Расіі, будзе ў нейкім такім цёплым мястэчку, вось такі вось райскі, дзе можна вось вырай для нас, для беларусаў. Ну, калі ён будзе далёка ад Расіі і далёка вельмі ад Беларусі, то, вядома, Александр Лукашенко, Рыгор Азаронка. І трэцяга, якога заўгодна чалавека, але галоўнае, каб яго быў човен, каб я змог адтуль выплыць. Мне дуже падабаецца твой імпэт і самааддача. Ты такі крышачку самаахвярны. Ну ж не я буду грабсці.
Третий человек. Валер Сахаш. Супер, шчыры дзякуй табе. Можа быць, ты хочаш павіншаваць, у тебе есть вось унікальная магчымасць. Я ўсё звяртаюся да нашых любімых гледачоў і гледачак. Ты таксама можаш што-небудзь ім сказаць. Ну, слухайте, что бы хотел сказать. Хотел бы, каб нарэшце пожадать, каб наш Дзень волі стаў таким агульнанацыянальным святам, каб ужо не засталося беларусаў, якія б не ведалі нічога пра БНР, каб не трэба было беларусам тлумачыць, што БНР — гэта Беларуская народная рэспубліка, а не нешта побач з ДНР і ЛНР. Так што вось я хацеў гэта пажадаць. І галоўнае, шануйце сваё, і ўсё будзе добра. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Міхась, калі мы ўжо пачалі так з табой размаўляць, я думала, што мы спынім гэтую размову і аб'явім наш наступны музычны гурт, але тут з'явілася да цябе нечаканае пытанне. Колькі разоў адціснешся гэта да сустрэчы з сахашчыкам? Я проста ні разу з ім не бачылася, там трэба адразу адціскацца? Я думал, гэта працуе толькі з Раманчуком. А не, гэта пацягванне, сорі. Слухай, ну... Колькі разоў адціснешся? Не. Праверы мне? Не, дзякуй. Мне гэта ўжо па асобнай праграме. Я тебе зразумела. Давай тады зараз аб'явім разам наш наступны музычны гурт. Я табе зараз, ну, быццам бы па сакрэту мы зробім выгляд, што вы гэтага таксама не бачыце і не чуеце. Я кажу, зараз для нас зайграе, і мы з табой разам Джей Морс. Окей? Добра, дамовіліся. А зараз для вас на сцэне Джей Морс! Мы такие заполоненные, коли за окнами монохром и незалежные светлофоры. Мы накрые нас весном тишиня, и мы спиняем, хто на сезон, хто на годы, а хто назавжди. Своє мотори даруй, я узнімаю твар угору. Даруй, я не губляю мою мару. Даруй, країна снов, где подбілий снег. Даруй, даруй мне. День прозвокнув холодный покой, як все, что мы робили дарма. И так у вынику было лепей. Мне самотно ты мяне супокой. Ты нават не чакала сама, як мало тепла, як мало святла. Моим в свете даруй, я даруй, я узнімаю твар угору. Даруй, я не губляю мою мару. Даруй, країна снов, где попіл і снег. Даруй, даруй мне, даруй мне, даруй мне, даруй мне, даруй мне, даруй мне, даруй.
Добрий вечір, поважане. Щиро, від цього серця віншуємо всіх со святом, з Днем волі. Со святом, яке, мені подається, одно із головних, особливо в ці часи, коли потрібно відчути себе білорусами, потрібно відчути себе разом і ведати, откуль ми, де ми і куди ми йдемо далі. Со святом живе Білорусь! І було помилкою сумніватися в тим, що війна, яка зараз йде в нашому регіоні, ніяк не впливає ні на нашу країну, ні навіть на нас, тих, хто зараз, на жаль, поза межою. Тому наступна пісня присвячається нашим сябрам і братам з України. Залишившись там, де вже тебе не знайти. Світ на долі після розпадеться сам, якщо немає мети. Поділ моїх хмарень і хмари твої небеса. Не помирай і наостанок похмурий рай, сонний світанок, краплі роси у просвітах фіранок тануть. Запахи та звуки, наче в перший раз у вересневій воді. Ті, кому не легше, теж забудуть нас. Якщо не тепер, то тоді поділ моїх хмарень і хмари твої в небеса. Не помирай і наостанок похмурий рай, сонний світанок, краплі роси у просвітах фіранок. Звільно вниз, голос ледь чутно, танучий пульс, погляді мутно, мрії твої, чиєсь майбутнє, так завжди. Для нас даволі важна, асабліва важна, каб гэтай трансляцыі былі беларусы, якія зараз непасрэдна ў Беларусі знаходзяцца, таму што
А выскажуся ад сябе, ад сваіх сяброў і мусіць ад большасці музыкаў, якія па-за мяжой. Наша мара сыграць канцэрт у Беларусі. Для вас, я спадзяюся, што вы нас глядзіце зараз. Мы пра вас помнім і мы сумуем. Ты сябе не пераможаш, толькі стомішся і кожнай кроплею сваёй знікнеш у зямлі. Ты мяне не пакахаеш, засцярожана ад фальшу у вачах тваіх. Несапраўдны смех, жыві і не ведай, мне так будзе лягчэй трываць крыві. Не пазбеглі, я не здолеў далей кахаць. Я не варты дапамогі, ты даруеш мне знямогу і вяртаеш дні непатрэбныя. Ты сябе не пераможаш, толькі стомішся і кожнай кроплею сваёй знікнеш у зямлі. Жыві і не ведай, мне так будзе лягчэй трываць крыві. Не пазбеглі, я не здолеў далей кахаць цябе. Талыя ручаі паклікалі ад мяне. Дзякуй вялікі, жыве Беларусь!
Паважаныя нашыя гледачы і гледачкі, перад тым, як мы перайдзем да наступнага блоку з нашымі ачмурэннымі госцяй і госцем, я хочу вам нагадаць, што у апісанні пад гэтым відэа ёсць спасылка на Slido. Гэта ананімны сервіс, дзе вы можете пакідаць для нас свае каментары, каб вам было бяспечна. А зараз нагадаем вам інструкцыі, як ім карыстацца. Каб зайсці ў Slido, можна скарыстацца спасылкай у апісанні да трансляцыі або наўпрост па пошуку ў браўзеры. Які б са спосабаў вы не абралі, на сайце вам трэба будзе ўвесці код нашай трансляцыі BNR 106, пасля чаго вы трапіце да нас у канал, дзе можна пад выдуманым імём ці ананімна нам пісаць. Беларуская Народная Рэспубліка – гэта не толькі першая спроба абвясціць незалежную краіну, але гэта яшчэ ўпершыню, калі мы, беларусы і беларускі, гучна на ўвесь свет сказалі «вось мы адрозныя ад іншых». Фактычна, мы першы раз распавялі пра нашу нацыянальную ідэнтычнасць. Мы задумаліся, нават, верагодна, прызналіся сабе, што мы іншыя. У нас ёсць вось нейкі ён культурны код беларускі. А вось што азначае быць беларусам сёння у гэтай нашай сучаснасці, асэнсоўваючы перш за ўсё нашу культуру, нашу гісторыю, нашу будучыню, мабыць, і ці ёсць ён гэты наогул беларускі код? Што такое беларускі код? Мы паразмаўляем з нашымі гасцямі, ачмурэннымі гасцямі, як ты казала, ачмурэнныя госці зараз. Падрыхтаваліся. Вітаеце, блогер Мікіта Мелказёраў, папулярны блогер Мікіта Мелказёраў і сучасная беларуская дызайнерка Наста Канва. Вітанне, сябры, вітанне. Дзякуй вялікі, што адгукнуліся на нашае запрашэнне і сёння з намі ў гэтай студыі. Уже можна нешта казаць? На мяне Дудзінскі шыкал, але рабіў гэта па-беларуску, дзякуй Богу. Цябе можна ўсё. Дзякуй Богу. Пачакай, можна спачатку я скажу? Давай. Можа быць, аператары перавядуць на мяне крупны план, і я пакажу сваю завушніцу бренду Насты. Прыгожая завушніца, што за бренд? Канва. Так, менавіта яна з намі вось зараз у студыі, таму звяртайцеся. А што гэтая завушніца азначае? Выпадкова так атрымалася, сэнс, які ёсць у гэтай завушніцы? Так, ёсць сэнс. Гэта завушніца зроблена паводле беларускіх традыцыйных павукоў саламяных. Гэта такія нашы абярэгі хатнія. Вось таму гэты павучок Лізу заўсёды ахоўвае цяпер. Так, гэта такая інтэрпрэтацыя, так. Прыгожая. Я, до речі, дзеля таго, каб паказаць гэтую завушніцу, у вуха хайлайтерам намазала, таму паважаныя гледачы і гледачкі, падтрымайце. Так, сябры, галоўнае пытанне. Што такое быць беларусам зараз? Мікіта, давай з цябе пачнем. Это вельмі цяжка. Цяжка адказаць ці цяжка быць беларусам? Цяжка быць беларусам, цяжка жыць з гэтым кожны дзень. Гэта свядомы, безумоўна, выбар. Калі вы ў 2024 годзе яшчэ беларус, то вы вельмі моцны чалавек. Мае віншаванні не толькі з днём волі, але і з тым, што у вас унутры шмат яе. Гэта нейкі ўнутраны дыялог. Гэта пытанне, ведаеце, я стал называць гэта ў тэстах нашых, у нашых інтэрв'ю, у нашых бліцах я стал называць гэта тэст Хрысціны Дробыш. Яна мяне гэтаму навучыла. Калі ты проста прыпыняешься, абсолютно супакойваешься, і сам насам сабой ты задаеш сабе пытанне, ці не, как это, не фігнёй я займаюсь. Знайшоў слова. Да, безумоўна. Не ведаю, наколькі яно беларускае, але тым не менш. Таму гэта не проста, гэта сумневы нейкія, і, ведаеце, это неабходнасць гэта працягваць. Але тут как бы важнасць яшчэ нейкага балансу, таму што как бы крыўда не прадаецца. І как бы няхай Янка Купала сказаў, што там беларусы гэта і носяць крыўду, але для мяне как бы адна з жыццёвых маіх мэтаў гэта не стаць вось такімі, пра якіх пісаў Янка Купала. Гэта таксама беларусы, але, ну, крыўда, я і так душны, а калі я яшчэ буду крыўдаваць, как бы, то зусім будзе кепска. Таму как бы хочется быць, каб беларускай гэта было на стылі, каб гэта было густоўна, і каб гэта быў нейкі лайфстайл, а не неабходнасць вяртаць людзей вось у гэта. Каб людзі самі зразумелі праз, не ведаю, это называецца інфлюэнсеры, каб людзі самі зразумелі, што беларусам быць прыкольна і цікава.
Таму как бы калі гэта камбінаваць, то неяк так, але не трэба забываць, што гэта сапраўды цяжка, і таму вялікі рэспект усім, хто застаецца беларусам у гэты час, таму што значна прасцей стаць, как он кажа, беларусы са знакам якасці ці просто там нейкай беларусы.eu, там неважна, што вось ЛТ, ПЛ і гэтак далей. Душны, Так, так, так. Можна забіраць на душныя цытаты. Таму Я забраў свае 3 хвіліны душнаты, таму цяпер мы будзем размаўляць пра павукоў. Настя, што для цябе гэта азначае быць беларусам? Слухайте, ну я сапраўды таксама адчуваю, што гэта такі выклік, што гэта тое, што ўсё роўна такую увагу прыцягвае, нават калі ты проста размаўляеш па беларускай мове, вядзеш там сваю працу. Гэта такое выказванне зараз. Тыпу, гэта ўсё яшчэ не проста вось той самы лайфстайл, так, да, таму што сярод шмат беларусаў зараз, хто робіць розныя там культурніцкія праекты, але ўсё роўна яны не ўсе на беларускай мове, там, да, і не ўсе там з нейкім фальклорным там или этнічным кодам, или не ўсім цікава там шукаць гэтую ідэнтычнасць, вось, але гэта для мяне вельмі важна, і я заўсёды, ну, яшчэ ў Беларусі таксама адчувала, што быць беларусам гэта ўсё ж такі не дзякуючы, а насуперак, і вся гэтая наша праца, што яна робіцца, гэта мы вось як праз гэтую, ведаеце, багну, нібыта такімі вадзянымі німфеямі прарастаем, і я вось лічу сябе, мабыць, таксама такой кветкай. Ну, я лічу, што трэба ўсё роўна квітнець, нягледзячы на тое, што вось гэта ўсё адбываецца, і прасоўваць, да, тое, што нам падабаецца, тое, што нам самім менавіта здаецца крутым і якасным. Настя, як ты прыгожа кажаш, просто таксама хочацца Згодная, забраць на да. цытаты сабе ў Інстаграм. Гэта было ўжо ў маём Інстаграме, Ліза, ну. Цытатнік Мелказёрова, цытатнік Канвы. Так. До рэчы, Настя Это закранула... антидот. Это вось у вас все кветкі ад мяне не падыхаюць, і пасля прыходзіць Настя, і яны зноў... Чорнае і белае, мы будзем з аднаго боку цытатніка даваць твае каментары. Канцэпцыя вымалёўваецца. Так. До рэчы, вот Настя ўжо закранула тэму беларускай мовы. Мне падаецца, без беларускай мовы складана уявіць наш нацыянальны культурны код. Мікіта, ты дастаткова рэзка перайшоў на беларускую мову. Ты быў і з'яўляешься прыкладам для шматлікіх беларусаў і беларусак. Вось... В Твиттере это скажи кому-нибудь, что я... У тебя есть твиттер? У меня нема твиттера. А адкуль ты ведаеш, што там робіцца? Але я планую экспансію на TikTok. Каб змагацца з унутранай душнатой. Падкажы, калі ласка, а што цябе падштурхнула да рашэння вось перайсці на беларускую мову? Да не, просто... Гэта адбылося, прабач, 2 гады таму. Можа больш. Да, думаю, что гэта было так. Ну, конечно, жаданне просто скандалаў, хайпануць крышачку, как бы, разумеем. і атрымаць вось гэта всё. Да не, вы ведаеце, как бы, я часцяком распавядаю гэту гісторыю, але ў пэўны момант я зразумеў, што гэта натуральна. Вось, как бы, калі працягваць ужо душніць, дзякуй, што мне далі жывы эфір на гэта, то я ў пэўны момант зразумеў, што, ну, вось я зараз разумею, што тое, чым я займаюся, нягледзячы на тое, што гэта цяжка, гэта тое, за што мне не сорамна, і тое, што мне абсалютна гарманічна. І то бок, і што бы мне там не казалі про тое, што у вас ёсць нейкія там забабоны, што у вас ёсць, вы перагібаеце крышачку, я разумею, што я кожны раз сканчваю сваю працу, скончваю судымкі, і я разумею, мне было круто, мне спадабалася тое, што я рабіў. І ў пэўны момант я просто зразумеў, што окей, я там у мяне ўжо все, у меня беларусізацыя галаўных мазгоў, а што ж я такі на рускім-то яго раблю? То бок няма праблемы глобальнай, то бок гэта быў выключна мой выбар. І тут, канешне, прыклад суседзяў маецца на ўвазе украінцы, і мне просто падкінула кухара Евгена Клопатенко. І я разумею, што гэты чувак, ён паехаў у Нью-Йорк, і яму, ну, нічога, яму не трэба падладкоўвацца. Ён Украіну сваю нясе, да, і свае гэтыя там стравы, і ў Нью-Йорку, і ў Киеве, і ў Варшаве. Я думаю, вау, як гэта круто. Ты натхніўся. Я гэта стылёў. Я натхніўся, гэта вельмі круто, калі цябе натхняе Інстаграм. Падпісвайся на мой Інстаграм. Вось. І я пачаў гэта ўсё рабіць, как бы, і мне было цяжка. Стандартныя все гэтыя крокі на контур. Мало, не выпендривайся, давай спокойно поговорим, да, и как бы все перешло спокойно, зараз это некая частка моей идентичности. Супер, Микита, и тут у падтрымку тебе пишут комментарии. Микита, ты докладно займаешься годной справой, поспехов, не спыняйся. Мелказёраў найлепшы, дзякуй за мову, Микитос. Гэта жанчыны пишут? А я не ведаю.
Пераглядзіш потым трансляцыю і здагадаешся. Дамовіліся. Наста, ты дызайнер, фэшн-дызайнер, так? Модны дызайнер. Ці модна зараз быць беларусам? І як можна быць модным беларусам? Як можна стаць модным беларусам? Каб беларускасць стала модай. Ну так, гэта ўсё яшчэ такі доўгі шлях, і мы яшчэ яго ў пачатку. І вось трэба сказаць, што мяне таксама у сваёй сферы вельмі натхняюць украінскія дызайнеры, таму што у іх настолькі гэта моцна і стылёва адбываецца, і там столькі шмат прыкладаў менавіта спалучэння гэтага фольку і фэшну, таго, што вось зараз я таксама намагаюся рабіць. І калі я пачала толькі рабіць свой брэнд, то я ўжо адразу уявіла, што калі гэта нейкая такая публічная справа, калі ў мяне ёсць гэты голас, такі пусці у галіне тэкстылю ці вось упрыгожванняў, то трэба ім штосьці гучнае казаць, трэба казаць тады пра сваё, і гэта мяне сапраўды вельмі натхняе. І вось я так б'ю гэтую кропку адну і спрабую, каб гэта вось было сапраўды цікава. А гэта было нейкае пераасэнсаванне беларускіх матываў, каб зрабіць больш моднымі прасоўванне гэтай беларускай тэматыцы? Саламянае пляценне, так? Так. Вось то, што мы пабачылі зараз. Да, сапраўды, што, дарэчы, гэта такая тыпу вясковая таксама традыцыя плесці павукоў, і салома таксама, гэта нібыта тое, што больш тычыцца да вёскі, традыцыі. Але я сама з Менску, у мяне ніколі не было вёскі, і, мабыць, вось нешта такое новае і нараджаецца, калі ў цябе ёсць такі вось з іншага боку такі погляд, вось, і менавіта вось калі ты дадаеш яшчэ сваёй менавіта асабістай такой ідэнтычнасці да гэтага, то штосьці новае і ствараецца. Вось. І мне цікава, дарэчы, выкарыстоўваць не толькі такі, мабыць, тыповыя коды беларускія, а вось все ж таки шукаць глыбей і паднімаць такія розныя тэмы, мабыць, такія, якія не зусім на паверхні, вось і знаёміць таксама з гэтым усіх і зачароўваць. У мяне ёсць, дарэчы, каментары для Насты. Наста, ты супер, у захапленне твайго брэнду. Цешыцца душа і сэрца, назіраючы за такімі выбітнымі дызайнеркамі і дызайнерамі. Таму ты дакладна трапляеш у сэрца беларусаў і беларусак. Мікіта, а вось ты ж таксама, ты прасоўваеш беларускую культуру і гісторыю. Як высветлілася, так. Дарэчы, ведаеш, загляне сонца вельмі любіць глядзець мой кот. Я не ведаю, чаму. Я, дарэчы, хацела ў сторыс закінуць, я закіну. Ён вельмі пільнуе за табой. Я не ведаю, чаму. Але калі мы ўключаем і на тэлевізары цябе глядзім, выводзім на YouTube на вялікі экран, усё як трэба, і мой кот дужа любіць глядзець. Але я яшчэ заўважыла, што ты вельмі часта і амаль заўсёды ты намагаешся быць у нейкіх беларускіх брэндах яшчэ і ў экране, у эфіры. Ты неяк сам на сябе вось гэта ўзяў, вось прасоўванне? Я быў у брэндзе Canva падчас інтэрв'ю з Александром Азаровым. Выбачце, што падчас святаў. Вось. І насамрэч, гэта было вельмі крутое асэнсаванне. І, дарэчы, у цябе з саломы я недавно у інстаграме бачыў каня нейкага вялікага. Так. Ён вось у доме, конь у доме буслоў зараз. Конь у доме буслоў, гэта такая калабарацыя беларускіх дызайнераў. І для мяне гэта вельмі крутая гісторыя, пра тое, што беларуская, традыцыйна беларуская выглядае нават фэнсі. То бок ён дорага выглядае, то бок гэта не толькі там пра нейкі там традыцыі. Ты мне задавала пытанне і перайшла на кота. Дарэчы, шкарпэты з котом вельмі крутыя, і я ўжо паказваў. І мы павінны азначыць, якія ў пугачы крутыя Джорданы былі, пераматайце назад на трансляцыю. Вельмі здорава. Вось, якое было пытанне, скажы мне? Дарэчы, ты Нікіта мерч любіш, вось я заўважыла. Вось калі Ліза пытала, што я лічу, што калі ў цябе ёсць магчымасць, і, давайте будзем шчырымі, мне это ў большасці выпадкаў нічога не каштуе, і гэта адэкватна выглядае,
то ну спакойна можна прасоўваць. Ну то бок для мяне насамрэч поспех, калі ты зняўся ў чымсьці і пасля табе ў Інстаграм напісала 2-3 чалавекі, а што гэта было? Дай, калі ласка, там спасылку на гэта, на ўсё. І гэта цалкам нармалёва. Я памятаю, што год таму мы распачалі, напэўна, сезон, дзе я амаль да канца вытрымаў вось гэтую канцэпцыю беларускі мерч у кожны выпуск. Амаль што атрымалася, ну ўжо там нешта збілася. Вось ты адказаў на маё пытанне, хоць яго і не чуў. А гэта заўсёды. З Мікітай так заўсёды. Ён не чуе, але ж адказвае на пытанне, якое ён не чуў. Выключна для жанчын у цябе ёсць вось гэтыя цацкі, я не ведаю, як гэта назваць. Прыўкрасы, бранзалеткі. Ці для мужчын нешта ёсць? Слухай, ну гэта ж можна насіць і мужчынам. Да, я бачу. Я бачу зараз. Вот каб гэта я надзеў зараз. А была ж фотосесія з тваім брэндам. Да, была. Ну, дарэчы, зараз... Мужчынская, дуже прыгожая. Калі ў мужчын, да, праколатыя вушы, то чаму бы не? Вось. Але я таксама... Мужчын душа праколатая. Прыгожая. Напрыканцы нашай размовы. Сябры, дзякуй вялікі. Дзякуй вам вялікі за то, што адгукнуліся на наша запрашэнне і прыйшлі ў студыю. Так, некалькі слоў, караценька. Звярніцеся да нашых гледачоў, павіншуйце іх, мабыць, караценька. Ну што? Мікіта? Скажи что-нибудь доброе, то я задушню, как бы, и все. Мне просто вось такая прыйшла думка ў галаву, што калі мы тут зараз пра адзенне кажам, да, пра колеры, все такое, што хацелася б, каб хутка прыйшоў той дзень, калі на вуліцах Менску і ўсёй Беларусі можна было апранаць усе заўгодныя якія спалучэнні колераў, вось, і нікому за гэта нічога не было. Вось. І ўвогуле любую сімволіку, ну тую, якая асабліва наша традыцыйная. Мікіта? У меня вчора была в Инстаграме рубрика, я вернулся нібыта в социальное жыццё, і люди стали мне запытывать, а чаго цябе няма на святкаванні Дня волі ў Варшаве? І мяне сапраўды не было, я шмат працавал, у меня был выходны, и я его бавил там с собой и со своей семьей. И мне бы просто хотелось сказать, что не абмяжоўвайце, калі ласка, сябе вось там святкаваннем. Это вельмі важное свято. Дзень волі, дзень незалежнасці, дзень матчынай мовы, это вельмі важное свято, давайте іх шанаваць. Але калі ласка, давайте не абмяжоўваць сваю беларускасць фреймам, не ведаю, як заўгодна называць. Гэта змагарства, барацьбы, жаданне помсты, жаданне вярнуцца дамоў. Беларускае можа быць ужывальным кожны дзень. Ці то гэта будзе прыгожы павучок, ці то завушніца, якую ты носіш. Не толькі па святам можна быць беларусам. І ўзгадваць пра гэта. Таму беларускай масы, і ўсё ў нас будзе добра. Выкшталцонная, таленавітая Наста Канва і душны Мікіта Мелказёраў. Глядзіце «Жыццё маліна». Ці што яшчэ? І загляне сонца. І абавязкова купіце коня, які жыве ў доме буслоў, ён чакае. Беларусы, пакупайце коня. Набывайце коня. У кожны дход. Я бачу, гатовы, Джей Морс гатовы для размовы. Гатовы. Нашу маму і тут. Паглядзіце проста, як Дзеніс зараз маю інтрыгу узяў і раскрыў. Сябры і сяброўкі, калі раптам вы не ведаеце, то я стаю з мужчынамі з гурту Джей Морс. Прадстаўцеся, калі ласка, для нашых гледачоў, каб яны дакладна ведалі. Вось гэты цудоўны мужчына, гэта Алесь Францішак Мішкевіч, а я Владимир Пугач. Дякую вам. Добрый вечер. Цудоўна. У мяне для вас есть такое першае... У мяне для вас... О, мне сказали, у мяне выключены микрофон. Ну, вось, то же самое отбылось у меня и на сцене. А вы умеете его включать? Может быть. Калі знойду пимпочку. О, ну. Паспрабуйте. 7, 8. Ёсць? Не? Нема? Можем казаць у мой микрофон. Ось так. Алло. Да, затым наробім вельмі файныя скрыны. Усё ж такі тады працягнем. А што такое беларускае золата? Я вось слухала, а тлумачэнне? Ну, па-першае, песні тлумачыць не варта, таму што гэта, калі патрэбна тлумачыць, то не патрэбна тлумачыць. А па-другое, ну, для цябе персанальна, гэта такі збіральны тэрмін, які ўвасабляе ў сабе ўсё добрае,
за што варта змагацца, дзеля чаго варта жыць у Беларусі, такі напрыклад, жанчыны. Ой, а я так чамусьці і думала. А я думала, Алесь, ты таксама хочаш мне на вушка штосьці нашаптаць. Ага. Тады я хочу запытаць у вас пра нашу беларускую ідэнтычнасць. Вось уявім, мы збіраем беларускі культурны код. Нашапчыце мне на вушка кожны па дзве рэчы, што туды дакладна увойдзе вось у гэты беларускі культурны код. Алесь, а давай ты першы, ты бліжэй стаіш. Па-першае, мова, абавязкова. Мова заўсёды, мова панад усе. І вера ў тое, што ўсё будзе добра. Я маю на ўвазе ўсё рабіць на тое, каб ўсё рабіць для росквіта беларушчыны. Гэта абавязкова. Яшчэ дранікі і глазіроўныя сыркі. Ты маеш на ўвазе, каб яно ўваўнутр заходзіла, так? Гэта ўжо як заўгодна. А калі я вас папрашу апісаць нашу радзіму дзвюма колерамі, кожны з вас назаве па аднаму колеру, паўтарацца нельга. Блакітны. Белы. Блакітны, белы. Дужа прыгожае спалучэнне, нагадвае неба, ці не падаецца вам? Ёсць. Васильковы. Вядома, што васильковы, па сутнасці. Такі, так, блакітны? Сапраўды. Таму што ёсць всялякія... Беларусь сінявокая. Беларусь сінявокая. Сінявокая Беларусь. Супер. Скажыце, калі ласка, ці хочаце вы што-небудзь пазычыць, можа быць, яшчэ раз звярнуцца да нашых гледачоў і гледачак? У вас ёсць усё яшчэ унікальная магчымасць нашаптаць мне на вушка, а я праз свой мікрафон буду ім перадаваць у прамым эфіры. Па-першае, са святам усіх. Гэта самае галоўнае свята для нас, для беларусаў. Ужо больш за 106 гадоў. Гэта для нашае свята. І боритесь, поборите. 100% трэба змагацца за нашу самаідэнтычнасць, каб Беларусь жыла і будзе жыць. Супер. А я хочу пазычыць волі і кахання, бо без першага і другога нельга сабе уявіць спакойнае жыццё ў нашай краіне. Супер, шчыры дзякуй вам, шчыры дзякуй, што ў мяне застаўся хоць адзін працовы мікрафон, а я перадаю слово Дзянісу. Ідзе з намі. Мне трэба вярнуцца ў студыю. Жо хопіць, все артысты. Я пасля да вас вярнуся і зачытаю ўсе каментары, што вам пісалі. Добра. Пішыце каментары, мне ж ужо трэба. А зараз у нас у эфіры дзве розныя прадстаўніцы сучаснай беларускай творчасці і вытворчасці, якія вось ужо сёння робяць, я бы казаў, вельмі вялікі ўнёсак у развіццё беларускай культуры, у развіццё беларускай ідэі. Рамесніца Воля Этыка і мастачка Дар'я Цемра. Вітаю, дзяўчаты. Як справы, як ваш настрой? Супер, клас. Вы былі ў зале? Так. Каго з музыкаў слухалі? Усіх. Хто спадабаўся? Ночы. Ночы бэнд. Так. Вельмі кайфова, так. Я перадам абавязкова ёй. Так. Вы абедзве робіце неймаверныя рэчы, так? Пра якія дакладна можна казаць, што яны звязаны менавіта з беларускім культурным кодам. Той самы беларускі культурны код. Калі ўпершыню ў сваёй творчасці вы пачалі дадаваць менавіта беларускую культуру? Давай ты першы. Давай. Добра. Дар'я. Я пачынала сваю мастацкую дзейнасць, наогул выказваючыся на розныя тэмы, тэмы экалогіі, тэма пераспажывання, тэма болю. І ў 2019 годзе я вырашыла выказацца на тэму беларускай спадчыны. А вось, дарэчы, распавядзі, калі ласка, пра гэты перформанс, экспірыенс. Ты тады размалявала беларускую традыцыйную кашулю. Што на той момант ты гэтым хацела сказаць? Я проста ведаю, мне не хочацца спойлерыць, ведаю, што ёсць там нейкая важная думка. А вось яна, мы бачым зараз яе. Так. Распавядзі, што... Яшчэ раз пакажыце, калі ласка, кашулю. Вось. Цудоўна. І вось яна таксама тут яшчэ са мною.
Я лічу, што гэта праца была актуальна на 2019 год, таму што ў гэтым годзе я пачала заўважаць, што на сметніцах пачала знаходзіць куфары з рэчамі беларускіх традыцыйных рамёстваў. На сметніцах? Так. Вельмі мяне абурыла яшчэ сітуацыя з вёскай, таму што вёска маіх сваякоў, там быў зроблены еўраремонт так званы, і наогул гэта такая тэндэнцыя, якая была датычана 9 мільёнага насельніцтва. Я разумею, што ёсць рэчы, што і людзі, якія вельмі шацункам ставяцца да беларускай спадчыны, але я гэтым жэстам выказалася пра тренд, які і тэндэнцыю, якая была датычылася агульнага насельніцтва. Гэта было асэнсаванне традыцый беларускіх? Ці як? Ці нешта такое усплыло ў галаве? Не, я вырашыла выказацца, што людзі не да канца паважаюць і руйнуюць то, што ёсць, таму што не дадавалася такой увагі гэтай тэме на 2019 год. Але што я хочу сказаць, што, напрыклад, Мікіта Моніч падышоў да мяне і сказаў, што уже пасля 2020 года ён сказаў, што ён ставіцца да гэтай працы так, што, можа быць, мастакі не зусім свядома глядзяць у будучыню, і ён параўноўваў вось тое, што чорным гэта зло рэжыму, а тое, што белае, гэта сапраўдная Беларусь, і ён сказаў, што праца актуальная і на сённяшні дзень. Ну, Нікіта Моніч заўсёды можа знайсці нешта. Нават тое, чаго не існуе навогул. Не, я проста выказалася, як ён выказаўся, мне вельмі спадабалася гэта думка, я думаю, ну і добра, агучу. Воля, я неяк у нашай з табой размове назвала цябе дызайнеркай, і ты сказала... Што я не дызайнерка. Ты не дызайнерка, так. Давай на пачатку таксама цябе крышачку прарэкламуем. Да, што за кашуля ў цябе, раскажы, калі ласка. Дуже файная кашуля. Зрабіла мне яе одна таленавітая рамесніца. А можа быць, ты мяне яшчэ пра чокер запытаеш? Ну, па-перша, гэта не чокер. Прабач, калі ласка, гэта гарлячка. Ой, вось так і... Адкуль, дарэчы, у цябе гарлячка гэта? Чакаю гневныя каментары. Ой, всё. Не, пакуль ты яе не разрэжаш, усё будзе добра. Вось так і сабрала строй. Інтэграцыя, так, сабрала строй. Яшчэ я не ведаю, ці будзе бачна. Бачна, паглядзіце. У мяне яшчэ і ад Дар'і таксама цудоўная хустка. Дуже мне падабаецца. Воля, то бок гэта ты зрабіла гэта? Так, вышывала. Я вышывала. Я яе не рабіла, я вышывала. Я рабіла вышыўку, і гарлячка таксама пляла сама. Вось распавядзі крышачку падрабязней пра свой падыход, чаму ты называеш гэта рамесніцтвам, і ён жа ж цябе такі захоўвальны, экалагічны. Ну да. Чаму гэта менавіта рамесніцтва? Таму што я працую з рамёствамі. Я не ствараю новую форму. Я беру тую форму, якая існуе, тую канструкцыю, якая існуе, і, груба кажучы, дэкарую яе. Дэкарую зараз вось нашымі нейкімі такімі традыцыйнымі матывамі з вышыўкі, з ткацтва, вось дэкараваннем займаюся, рамёствамі, пераасэнсаваннем рамёствам, наданнем нейкай вось іншай структуры гэтым рамёствам. Але я не ствараю новы дызайн. Я беру рэчы, якія ўжо існуюць, і раблю іх вось трошкі прыгажэй. Я вось не разумею, у Вольгі захоўвальны падыход. Што гэта азначае? Ты перарабляеш уже існуючыя звычайныя рэчы, дадаючы ў іх беларускую душу. Так, вось гэтая кашуля, яна з секонд-хенду, так? Яна з куфару. Яна з куфару. І там была цікавая гісторыя, што гэтымі кашулямі выдавалі зарплату людзям на заводзе, і яна гэтай кашулі прадавала на куфар, і яна была маім дзілерам, карацей, кашульным. І я заўсёды іх набывала ў гэтай жанчыны, і ў нас там увогуле мы ўжо на ты перайшлі, як справы, віншавалі са святамі адна одную. Вось яна беларуская бізнес-мадэль. Заробак выдаюць кашулямі. Ну, гэта экалагічная мода называецца яшчэ. То бок я не... Вакол ужо шмат адзення, навошта яго ствараць яшчэ больш. Калі яно, ну, мне здаецца, у меня такая радыкальная трошкі думка, тыпу, калі яно не мае нейкай новай мастацка-эстэтычнага вось такога накірунку, то навошта создаваць новае, калі яно ўжо ёсць, тыпу, і добрай якасці. Таму я не ствараю новае, я карыстаюся тым, што ёсць. То бок для сябе ўсё пачыналася са сметніку?
А для тебе з куфару? Ну, со сметніку таксама. Я со Сметнік сметніку таксама. приношу речі, да. Мне їх приносять со сметніку. Я сама на сметніках знаходжу нешта. Звичайно, гэта касцюмы мужскія. Это капец, яны такія прыгожыя заўсёды на сметніках. І яны у Польшы, я заўважила, што у Менску і ў Беларусі іх просто выбрасывалі, а ў Польшчы іх вешаюць. Вешалі, так, Да, так, яны так. висять. Это Бачив кайфово. такое, так. Да, ну просто я хочу сказать, что уникальные белорусские и белорусы так само, что мы можем с некой старой речи, якая подавалася, что все, мы такие, ха, на тебе життя, дамо тебе, і додамо ще туди не тільки життя, а ще й нашої білоруської душі. До речі, ось, Даша, ти так само ж перасэнсоўваеш традыцыйнае у беларускае сучаснае, але ты робіш гэта з такім, ну вось, на маю думку, гэта такі шляхетны нейкі падыход. Ён такі моцны, гэта быццам бы новая падача беларускай культуры, таму што, ну вось гэта, ну вось я бы прэтэндавала на куцюр. Гэта, ну, Ну, я наогул мастачка, я раблю карціны, але ж просто вось такі праект таксама зрабіла. Ну, напрыклад, тое, што я бачу сёння, гэта ўсё, чым мы карыстаемся, гэта перанята з сялянства. Але ж усё ж такі беларускую культуру наперад штурхала беларуская шляхта. І мне падаецца, было б не кепска ўзяць штосьці з гэтага гістарычнага перыяда і пераняць нам, таму што мне вельмі падабаецца само, што слово шляхта азначае бунтарское саслоўе. Это так гучыць класна. Пасуе табе вельмі. Так, бунтарское саслоўе. І мне хочацца, канешне, дадаць трошкі раскошы ўсю гэту гісторыю, таму што, напрыклад, у сваім мастацтве я займаюся тым, што беру не вельмі прыгожыя рэчы, беру нашыя пакуты і ператвараю іх, ну, намагаюся ператварыць іх у нашу раскошу і нашы прыўкрасы. Ці беларускае можа быць беларускае традыцыйнае, а можа быць сучасным модным? Конечно. Безумоўна. Я табе нават адкажу. Сусветна вядомым і сусветна модным, Easy. запатрабаваным. Ізі, дай час, дай трошки часу. Я з гэтым цалкам, дарэчы, згодна. І вось, я хочу прачытаць каментар. Мне тут хтосьці піша. Хочу такі ж файны лук, як у Лізы. Нагадаю ще раз, што мой файны лук, ён складзены дзякуючы у тым ліку дзяўчатам, якія тут прысутнічаюць. Гэта дуже файна. Можа быць модным. Вось бачыш, хочуць вось паўтараць, вось хустачку так вось на бачок павязаў, быццам бы фартух. Я ж нічога не разумею ў модзе. Ну, вось... Мне жонка кажа, гэта прыгожа, гэта модна. Я згодзін, добра. Ўсё ж такі, чтоб сваё такое адметнасць браць, мне падаецца, не трэба браць шляхі розных іншых культур. Трэба проста засяродзіцца на сваёй і не глядзець так, як было ў іншых, а проста знайсці штосьці адметнае менавіта сваё. До речі, ось так само ёсць каментар да вас, дзяўчаты, зачытаю іх. Цемра вельмі моцныя арты, часам да дрыжыкаў, воля этыка. Вы заўсёды захапляеце сваімі працамі. Абажаю вашыя вышыванкі. О, супер. Дзякую. Да, это прыемна. Хтосьці нават, дзякуючы нашаму эфіру, напісаў, што паглядзеў вашыя інстаграмы і... Спадзяюся, што падпісаліся. Гэта дуже прыгожа. Да, да рэчы. Абавязкова. Дзе камера моя? Дзе моя камера? Вось. Спадарства. Дар'я Цемра, воля этыка, інстаграмы. Абавязкова, бо гэта вельмі важна для мастакоў. Вось зараз адкрылі телефоны, падпісались. Все. Воля, скажи, калі ласка, у цябе вельмі файна атрымліваецца спалучаць беларускае этна і сучасную тэматыку. Гэта як-то само па сябе прыходзіць, ці ты глядзіш? Я гляджу. Я думала над гэтым пытаннем і спачатку думала такая, ну, тыпу, само там нараджаецца, але яно не само нараджаецца. Гэта... Я выявила такое, разумееш, типу, гэта спалучэнне на Ліза, насмотренасць, нагледжанасць. Гэта нагледжанасць плюс нейкі досвед. Я шмат працавала з беларускімі дызайнерамі і шмат размаўляла, камунікавала з этнографамі, з людзьмі, якія захоўваюць традыцыйныя рамёствы. І вось яно ў спалучэнні, вось гэта нагледжанасць і інфармацыі, і нейкія эксперыменты, і шмат працы. І яно ўсё разам, ну, то бок гэта не аднаго дня праца. Гэта яно фарміравалася, яно і дагэтуль фарміруецца. Таму, да, гэта не само сабой, гэта праца. Ну, давайте такое пытанне да вас як да мастачак. Я ж магу называць вас мастачкі, так? Магчыма. Што вас натхняе?
Галоўнае, самае галоўнае, што вас натхняе? Мяне зараз натхняе арэндная плата за кватэру. Яна натхняе мяне кожны ранак. Я прачынаюся такая, пайду працаваць, няма часу спаць больш. Матывацыя, ёсць матывацыя. Ну, да, слухай, маё натхненне, яно складаецца з двух такіх асноўных вось гісторый. Першая гісторыя гэта адказнасць за арэндныя платы ў эміграцыі, тому што мы все разумеем, да, што гэта такое. Кошты это капец. А другое, мяне натхняюць людзі вельмі. Вельмі. Вось Дар'я мяне натхняецца. Я гляджу яе работы, такая, матка боска, у меня, сапраўды нешта вось такое адчуваецца. Я такая, о, клас. Людзі натхняюць. Я пагаджуся з волі, мяне таксама натхняюць менавіта беларусы, таму што беларусы, якія жылі да мяне, таму што я шчыра скажу, што я адчуваю вось гэты позірк продкаў, якія таксама змагаліся да нас, якіх і мне вельмі няёмка перад імі, это праўда, і таму што не хочацца, каб іх праца была і жизнь былі дарма, таму гэта мяне вельмі натхняе. Ну і беларусы, якія жывуць сёння, вельмі пасля маёй вымушанай міграцыі я заўважыла, што беларускія мастакі, беларусы розных прафесій, яны проста вельмі добра адчуваюць час, у іх ёсць густ, яны рухаюцца наперад насуперак усіму, яны робяць класныя рэчы, і таму вось гэтая адметнасць, это якасць сваёй працы, я на іх гляджу і проста і дзіву даюсь. Дзіву даюсь. До речі, Даша, а ти ж з Городні? Шляхецкая горадня. Так. Вось ці паўплываў горад на твоё бачанне прыгажосці, на твоё мастацтва? Ці звязваецца вось з гэтым горадам? Ці было гэтае шляхецкае пераасэнсаванне культуры? Ну, я скажу шчыра, Ці беларуская гэта і ёсць беларуская? Таму што я расла ў Гародні, у нас там вельмі людзі ставяцца неяк з павагай да прыгажосці і намагаюцца прыгожа зрабіць усе. Вось проста усе кавярні прыгожыя, музеі прыгожыя. Ну, канешне, я расла ў гэтым асяроддзі і хіба што яна паўплывала на мяне, таму мне таксама хочацца рабіць някепска. Дзяўчыны, дзякуй вялікі за тую прыгажосць, якую вы робіце для нас. І некалькі слоў павіншуйце нашых гледачоў, гледачак. Спадарства, шаноўныя, я віншую вас са святам і са свайго боку, як адказнасць за рамёствы, хачу вас папрасіць не баяцца іх. Таму што я праводжу шмат мерапрыемств, да мяне праходзіць шмат людзей, і першае, што яны кажуць, я рукажоп і я баюсь. Гэта я. Вось прыходзь да мяне, і ты зразумееш, што ты геній рамёстваў. Таму я папрашу вас не баяцца, спрабаваць, вышываць, вязаць, ткаць, рабіць усё, што што хочацца, тое спрабаваць рабіць. І спрабаваць святкаваць нашу культуру. Кожны дзень, а мо і не кожны дзень, але хаця б спрабаваць. І тады мы захаваем тое, што ў нас ёсць, і зробім з гэтага штосьці большае, штосьці клёвае. Яно і так клёвае, а мы зробім яшчэ больш клёвым. Дар'я? Дакладна. Так, я думаю, не буду ўжо быць такой сур'ёзнай. Я проста хачу агучыць адзін мем, які так мне спадабаўся. І ён гучыць так, што кажуць, што ў беларускай мове няма слова «назад». А што робяць беларусы, калі ім сапраўды трэба назад? Яны разварочваюцца і ідуць наперад. Таму маё пажаданне рухацца наперад. Заўсёды. Як тыя уткі. Клас. У гэтым меме. Шчыры дзякую вам, дзяўчаты, за то, што да нас завіталі. А я хочу сказаць, што на гэтай цудоўнай ноце мы перайдзем на наступную цудоўную ноту, такі каламбур атрымаўся, бо зараз для вас зайграе неймаверна таленавіты беларускі гурт «Шума». Сустракайце. Прывітанне, шаноўнае спадарства. Віншую кожнага беларуса і кожную беларуску з днём волі. Што б у нашым жыцці не адбывалася, гэтая каштоўнасць быць свабоднымі, людзьмі звацца, гэта вельмі важная частка нашага культурнага коду. Я прашу нас усіх не забывацца пра гэта,
І як казала Маша, долбіть, долбіть, долбіть. Ми долбим праз культуру і падрыхтавалі для вас новий трек. Сегодня масленица, прилетела час оставаться. Сядела на пину, на каву и дала масло по кому. Молодая девчина запила и жарочку, запила своего милого, поила. Спи, мой милый, хоть одна, я тебе буду одна. Сегодня масленица, прилетела час оставаться. Сядела на пину, на каву и дала масло по кому. Молодая девчина запила и жарочку, запила своего милого, поила. Спи, мой милый, хоть одна, я тебе буду одна.
Мы вырашылі рухацца ў бок дынамічнай музыкі, каб нагадаць нам, што мы, беларусы, не млявыя. Мы вельмі вітальная, жывая нацыя. Адзначым гэты факт купалінкай. Дякую. Живе Беларусь, пакуль жывыя мы. Дякую. Со святом. Вітаю вас знову у студії, глядачі і глядачки. А я би хотіла сказати, що до віншування нас, білорусів і білорусок, сьогоднішнім таким важним для нас днем волі, долучаються так само і відомі заміжні політичні діячі і діячки, які підтримують і вірять у нас з вами, і так само вірять у нашу будучиню, у демократичну Білорусь. Да і що я вам тут розповідаю? Давайте лепш поглядім.
Привет, мы группа Би-2. Мы поздравляем всех белорусов с Днем воли. Мы очень рады были всех вас видеть на наших прекрасных концертах в Вильнюсе и Варшаве. До новых встреч, друзья! Рок-н-ролл forever! Живи Беларусь! Дякую за віншаванне. А я нагадываю вам, наши любимые глядачи и глядачки, что вы можете писать нам комментарии и карыстаться слайдо. Спасылка будет у описании под гэтым відео. И, до речи, зараз я передаю слово Денису, и вы можете написать все, что вы думаете для Шумы. Вот так взяла и проспойлерила. Я приймаю слово, Ліза, дякуй. Некалькі пытанняў да Русі. Руся ці Шума? Шума ці Руся? Як лепш? Можна Руся. Шума это Шума Руся. Сёння з намі Шума Руся. Як гэта, вось ты спалучаеш беларускую традыцыйнасць, традыцыйныя словы, традыцыйныя спевы, вось гэтым дабстэп, што гэта такое? Гэта гіпнатэхна і ўвогуле розныя жанры электроннай музыкі. Моя вялікая мара, увогуле мара Шумы, гэта зрабіць Беларусь моднай, еўрапейскай, і таму мы міксуем сучасную музыку электронную з нашай прыгожай глыбокай культурай. Мне падаецца, гэта шлях у еўрапейскае культурнае грамадства. А што кажуць еўрапейскія слухачы? Заўсёды. Так. Па-першае, іх вельмі ўражвае сама наша беларуская песня традыцыйная. Яны кажуць: вау, мы адкрылі для сябе нешта новае, акрамя Лукашэнка і дыктатуры. Гэта вельмі важны поінт. А па-другое, у нашай камандзе працуюць прафесіяналы гуку і аранжыроўкі, і кампазітарства. Таму у нас сапраўды вельмі якасная музыка, і гэта таксама добры пунктик для беларусаў, таму што пра нашу культуру мала хто ведае. Калі ведаюць, то ёсць такое адчуванне тыпу, ну што там, страна третьего мира, ведаеш, там Беларусь нейкая, а калі такі еўрапейскі музон, то гэта адразу рэпутацыя. Карацей, мы за культурную рэпутацыю нашага культурнага коду. Зразумела. А вось мы шмат сёння размаўлялі пра беларускі культурны, мабыць, традыцыйны, мабыць, сучасны код, агульны беларускі код. І ты хочаш запытацца, што гэта такое? Ці існуе ён? З пункту гледжання Шумы менавіта. Так, з пункту гледжання Шуму. Так, я лічу, што наш беларускі код складаецца з таго, што трэба рабіць, мы заўсёды працавітыя. Гэта ўжо прапісаная ісціна. Мы вельмі шляхетныя, сапраўды мы прыгожая, шляхетная, далікатная нацыя. І свабода, годнасць людзьмі звацца. Вось гэтая шляхетнасць, працавітасць і імкненне да свабоды. З чым мы і працуем усё жыццё апошнія гады. Я лічу, што гэта тры такія асноўныя базы. Ну і традыцыйнае пажаданне нашым гледачам і глядачкам. Я хачу пажадаць вам быць свабоднымі, быць сабой у любых абставінах. Галоўнае гэта слухаць сябе, слухаць сваё сэрца і ў любых абставінах заставацца сабой. Мы маем гэтую волю. Дзякуй вялікі! Шума! Руся з намі сёння. Я перадаю слова ў студыю. Ліза. Дякую, Денис, за тое, што перадаў мне слово. Перадаю таксама разам з нашымі гледачамі і гледачкамі. Вы пішаце вельмі шмат каментарыяў, свае праменчыкі любові да Русі Шумы. А таксама хачу адзначыць, што час бесперапынна ляціць і нават у нашай сённяшняй трансляцыі. Мы ўжо абмеркавалі з вамі мінулае, пагаварылі пра сучаснасць, пра культурны код і ідэнтычнасць нас, беларусаў і беларусак. А што ж нас з вамі чакае ў будучыні? Я вось не проста думаю аб гэтым. Я нават ведаю, што нас з вамі ў будучыні чакаюць два цудоўныя мужчыны, якія зараз сядзяць са мной у студыі. Сустракайце, гэта Антон Радненков і Владимир Кобец. Вітаю, шаноўныя. Прывітанне. Я ўжо праанансавала, што мы хочам размаўляць з вамі пра будучыню Беларусі. Таму адразу такое хуткае пытанне для вас. Якой Беларусь у будучыні вы бачыце? Вось менавіта пра якую Беларусь вы марыце? Владимир.
Такая Беларусь 100 год тому наперад. Я ведаю, я веру ў тое, што мы бачым Беларусь свабоднай, вольнай еўрапейскай краіны. І я хочу сказаць, што усе стаўкі зроблены, усе хады запісаны ў 2020 годзе. Нічога ўжо змяніць нельга. Мне вельмі падабаецца, як сказаў Олесь Михалевич, у інтэрв'ю майму сябру Александру Атрощенкову на рэформе Бівай, мы маем справу з адкладзенай перамогай. Уже яна адбылася. Тое, што бачу увесь свет, тое, што адчула нацыя, гэта ўжо нікуды не вернеш. І зараз, калі мы бачым на дадзеныя нашых сацыялагічных апытанняў, которые мы зрабілі не так давно, мы бачым, што нічога ў Беларусі не змянілася. Рандомныя рэпрэсіі нічога не мяняюць. Так, людзі маладзейшыя, которые памятаюць, якіх бацькоў збівалі ў 15, калі им было 15 гадоў у 2020 годзе, сёння менш за ўсё хочуць адказваць на пытанне, але гэта не тое, што яны прынялі гэта. Яны разумеюць, дзе яны разумеюць, што яны краіна. Як новая генерацыя ў 2020 годзе показала, што Беларусь еўрапейская, нармальная, заходняя нацыя, гэта ўжо нікуды не вернецца. Мы сёння бачым на тое, як старыя палітыкі зацікавіліся такой палітычнай археалогіі, так? То бок яны не маюць ніякай пазітыўнай аджэнды, ніякага пазітыўнага бачання будучыні. Таму яны забіваюць людзей, яны саджаюць іх у турмы. Ім трэба, чтобы людзі скончылі жыццё сёння. А мы кажам пра тое, што жыццё павінна працягвацца. І наша краіна, напэўна, будзе вольнай, таму што у беларусаў, у беларусак, которые ў 2020 годзе показалі, што яны вартыя працягу герояў гераізму Беларускай Народнай Рэспублікі, абсалютна нармальнае бачанне свету. Это нормальные, добрые, светлые люди. И тому Беларусь, у бліжэйшыя часы, я вельмі хочу спадзявацца, кажучы у бліжэйшыя, але я кажу, што ўжо нічога змяніць назад нельга. Беларусь — гэта Беларусь. І гэта натхняе. Антон, а што наконт цябе? Аб якой ты Беларусі марыш? Да, я, мабыць, больш філасофскі пачну. Давай. Да, мне падаецца, нацыя — гэта супольнасць людзей, якая разам думае пра будучыню. Вот і калі мы пачалі супольна думаць пра будучыню, мы і ёсць нацыя, да? І мне падабаецца, што ёсць такія святы, калі мы можам сабрацца, і такія от фарматы, калі мы можам сабрацца і разам пра гэту будучыню пагутарыць, да? Калі казаць пра мяне асабіста, то, канешне, перш за ўсё мне балюча глядзець, як беларусы раз'язджаюцца па ўсім свеце, як сотні тысяч таленавітых людзей вымушаны раз'язджацца ў розныя краіны. Да? Мне хочацца, каб в Беларусь вярталіся людзі, да? Каб в Беларусі людзі хацелі жыць, каб в Беларусі людзі, якія раз'ехались, таксама тут вярталіся. Мне хочацца, каб краіна была такая. Мне хочацца, каб краіна перадолела вось гэты розны, ну, этот палітычны крызіс, які ёсць. Да? Мне хочацца, каб у нас была адзіная краіна, якая ведае, куды яна рухаецца, каб грамадства было еднае. Ну і, конечно, мне хочацца, каб гэты рух быў у бок Еўропы. Няма ў нашым рэгіёне іншага прыклада, каб краіны добра развіваліся без Еўропы. Да? То бок гэта адзіны шлях, калі мы паглядзім на паспяховыя кейсы, якія ёсць у нашым рэгіёне, гэта заўсёды звязана з Еўропай. Да? Вот таму вот тры такія рэчы. Слухай, Антон, вельмі файная прамова. Я зараз зачытаю наступны каментар, таму што ён прыйшоў да цябе, а перад гэтым нагадаю нашым гледачам і гледачкам, што у нас ёсць слайдо, гэта ананімны сервіс, спасылка ў апісанні. Дарэчы, а давайте перад тым, як я зачытаю каментарый для Антона, мы пакажам вам яшчэ раз, як карыстацца слайдо, і, верагодна, вы напишите нам яшчэ больш каментароў ананімна, любых правакацыйных мы чакаем, а пакуль глядзім інструкцыю, як карыстацца слайдо. Каб зайсці ў слайдо, можна скарыстацца спасылкай у апісанні да трансляцыі або наўпрост па пошуку ў браўзеры. Які б са спосабаў вы не абралі, на сайце вам трэба будзе ўвесці код нашай трансляцыі BNR 106, пасля чаго вы трапіце да нас у канал, дзе можна пад выдуманым імём ці ананімна нам пісаць. А зараз да пытання. Антон, такое пытанне да цябе. Давай. Ці пойдзе Антон у прэзідэнты ў 2035 годзе? Я думаю, у 35 годзе будзе вялікая канкурэнцыя. Я спадзяюся, будзе вельмі шмат годных кандыдатаў, кандыдатак, і будзе канкурэнцыя. Людзі змогуць выбраць свайго прэзідэнта ці прэзідэнтку. Я яшчэ не ведаю, падумаем. Блин. Подписывайтесь на мой инстаграм, поглядим. Вот сберу 100 тысяч, мабуть, пойду. Владимир.
Ну, Про меня. Слухай, калі ты пойдзеш, я, напэўна, за це падпішуся. Я веру, што беларусы, калі атрымаюць эту свабоду, смогуць выбраць дастойнага прэзідэнта ці прэзідэнтку. Будзе пытанне пра размеркаванне паўнамоцтва, будзе пытанне пра тое, ці прэзідэнт прадстаўнічы, і ты будзеш добра прадстаўляць, веру, ці будзе кіраўнічы. А на сёння я просто хацеў бы, вяртаючыся да твайго першага пасылу, сказаць, што вы ведаеце, мы живем у 21 стагоддзі, дзе вельмі шмат чаго ў першы раз. І я бы не глядзеў на Беларусь толькі, як раней, на тэрыторыю ў тых межах, которая ёсць Рэспубліка Беларусь. Беларусь выплеснулся за межы. І Беларусь гэта не тэрыторыя, не земля, Беларусь гэта людзі. І таму сёння мы маем тую Беларусь, якая раскідана па свеце пасля 2020 года, і мы ўсе жывем Беларусю. І у нас ёсць прэзідэнтка выбраная, у нас ёсць пераходны кабінет, у нас ёсць жаданне зменаў, і у нас ёсць пазітыўная аджэнда, якая не мала у сённяшніх так званых палітычных археолагах. Ці пайду я не ведаю. Я веру, што сёння Светлана Тихановская, которая была выбрана прэзідэнтка, мае той мандат, который павінен раскрыцца ў Беларусі. Мандат на перамены. А далей беларуская супольнасць, беларускі народ выберэ сабе і парламент, і мясцовае самакіраванне, і прэзідэнт. Ці прэзідэнтку. Значыць, пакінем гэтую інтрыгу на 2035 год. А давайте вось больш да лічбаў. Антон, ты старшыня рады Цэнтра новых ідэй. І я вось ведаю, што ў вас там было новае даследаванне нядаўна. А вось што кажуць лічбы наконт будучыні Беларусі? У нас недавно вышло доследование, да, я думаю, Владимир расскажет про свое доследование. Не спойлеры, это мое наступное пытанне. Все, пробач. Окей, да. Мы параўноўвалі сацыяльны контракт, як беларусы ацэньваюць і глядзяць на ўзаемадзеянне з дзяржавай. І мы побачили, мінуле даследаванне рабілася ў 2009 годзе, зараз мы апублікавалі нашу версію даследавання. Яны крыху розныя, але што бачна і што вельмі важна. Беларусы адыходзяць ад патэрналізма. Беларусы больш не спадзяюцца, што дзяржава нешта будзе ім даваць. Да? Яны не вераць гэта. Беларусы хочуць мець магчымасць зарабляць самім грошы, мець магчымасць быць прадпрымальнікамі, мець магчымасць зарабляць на нейкіх прадпрыемствах, да? Развіваць свой бізнес. Беларусы хочуць законнасці і парадку, гэта бачна, што яны не задаволены, якім чынам дзяржава гэта забяспечвае па зразумелых прычынах. Да? І беларусы хочуць нармальную дзяржаву, яны самі ведаюць, што яны могуць ее пабудаваць. Гэта вот самае важнае, бо тое, што спрабуюць зрабіць у Мінску, вот, атачэнне Лукашэнкі, яны спрабуюць памяняць беларусаў. Яны пабачылі, якія людзі ў 2020 годзе сучасныя, еўрапейскія, да, якія хочуць дэмакраты. І яны всімі інструментамі спрабуюць іх памяняць. І што паказваюць нашы даследаванні, што беларускі народ не змяняецца. Да? І мне падаецца, гэта вельмі важна. Я хацеў бы падтрымаць калегу, тыя даследаванні, што зрабіў iSense, паказваюць некалькі вельмі важных рэчаў. Нават улічваючы тую колькасць людзей, которые з'ехала з краіны, нічога ўнутры краіны генеральна не змянілася. У беларусаў ёсць два вельмі важных кансэнсуса. Першае, это мы народ, мы нацыя, это незалежнасць. Толькі 4% беларусаў сказалі, што яны хацелі бы быць часткай Расіі. 4%. Это меншым расійскай меншасці ў Беларусі. І другі важны кансэнсус: беларусы на дух не ўспрымаюць магчымасць удзелу Беларусі ў гэтай вайне. Беларусы супраць гэтай вайны не ўспрымаюць ее. Это за 90%. Вельмі важна, куды людзі глядзяць. Таму што калі пытаешься, дзе б вы хацелі, каб ваши дзеці вучыліся, натуральна большасць хацела бы ў Беларусі. Так павінна быць. Але далей ідзе еўрапейскі звяз. Далей, пасля еўрапейскага звязу ідуць Злучаныя Штаты Амерыкі. І толькі на маргінесе Расія і Кітай, которые ідуць у роўніцу. Беларусы, еўрапейцы і глядзяць у Еўропу, але думаюць пра Беларусь. І калі мы кажам пра тое, што шкада, што людзі з'ехалі, я згодны з табой, але мы памятаем гісторыю краінаў Балты. Там таксама шмат людзей з'ехала, і што мы потым атрымалі? Яны вярнуліся і сталі падмуркам новай незалежнасці краінаў Балты. Таму я веру, што беларусы, которые сёння атрымоўваюць свой экспірыенс у заходніх бізнесах, у заходніх медыа і у беларускіх дыяспорах, яны атрымоўваюць тут бесцэнны досвед, который потым будзе патрэбная новая вольная Беларусь. І гэта дужа натхняльна. Гэта вось як ты казаў у самым пачатку, што механізм, калі ён ужо запушчаны, то ён запушчаны, і спыніць яго ўжо немагчыма. Таму я зараз хачу папрасіць вас на гэтай пазітыўнай
пазітыўнай ноце, на нашых пазітыўных прагнозаў, якія падкрэпленыя даследаванні, што-небудзь пазычыць нашым гледачам і глядачкам, можа быць, не толькі павіншаваць з Днём волі, а неяк яшчэ так намікнуць, што трэба зрабіць, альбо што варта працягваць рабіць, каб гэтыя прагнозы хутчэй спраўдзіліся. Вунь, камера. А якую? Наперад. Да. Мне падаецца вельмі важна, як я казаў, людзям, асабліва в Беларусі, не змяняцца, заставацца такімі ж добрымі, падтрымліваць адзін аднаго, захоўваць салідарнасць, да? Адукоўвацца, спрабаваць вандраваць, атрымліваць новы досвед, рабіць гэта разам, і ўсё будзе добра. Трываласці перажыць гэты тэрор, падтрымоўваць адно аднаго, сваіх дзетак, будучыню Беларусі, даваць адукацыю, не забываць пра беларускую мову, вучыць беларускай гісторыі. На сёння мы бачым, што з беларускіх школаў, універсітэтаў папросту выкідваецца ўсё беларускае. 700 гадоў беларускай гісторыі яны хочуць спусціць пад нож. Гэта не атрымалася ў Польшы, гэта не атрымалася ў краінах Балтыі. За 70 год Савецкага Саюза гэта не атрымалася. Гэта не павінна атрымацца і ў іх з намі. Будьце разам, адукоўвайце сваіх дзетак самі, і хай яны ідуць у гэтыя школы, разумеючы, што час для нармальнага навучання прыйдзе, і яны будуць уже яго будаваць. Яны будуць будаваць новую Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве вечна. Шчыры дзякуй вам. Я, насамрэч, ужо хацела з вамі развітвацца, але тут прыйшло 2 каментары, і я вельмі хачу, каб вы хуценька кожны адказалі. Як мага хутчэй. Як у вольнай Беларусі будуць ставіцца да тых, хто вне палітыкі? Это пытанне, яно і складанае і простае. Людзей вне палітыкі не бывае, таму што потым палітыка прыходзіць па них. Я думаю, это вялікая праблема з адукацыяй таксама ў заходняй Еўропы і ў цэнтральнай, што са школаў прыбралі, ці іх там не ўключылі праграмы пра памяць аб таталітарызме. Людзі павінны памятаць, што адбываецца, калі вы не ідзеце галасаваць, ці калі вы галасуеце дзеля шуткі, так? А потым прыходзяць дзядзькі з вусамі, которые нішчаць ўсё, што вы здабылі. Мне падаецца, што ўлада Лукашэнкі робіць усё, каб людзі не цікавілись палітыкай. Да? То бок гэта не віна людзей. Я думаю, калі ў Беларусі з'явіцца палітычная канкурэнцыя, калі з'явіцца канкурэнцыя думак, ідэй, прапановаў, адразу гэта будзе цікава, бяспечна, адразу з'явіцца інтарэс. Людзі па-за палітыкай, бо дзяржава іх запужвае. Яны робяць усё, каб людзі былі па-за палітыкай. Окей, і яшчэ такое пытанне, які адсотак па вашых даследаваннях асуджаюць уварванне Расіі ва ўкраіну і колькі яго ухваляюць? Ці ёсць такія дадзеныя? Большасць беларусаў супраць гэтага. Мы разумеем, як аналітычная група і нашы аналітыкі гэта добра раскладаюць, што прапаганда, на жаль, працуе. Яна прамывае мазгі. Мы можам прыводзіць многія гістарычныя прыклады і нацысцкай Нямецчыны, калі людзі пачынаюць верыць, нават так, прасцей паверыць у тое, бо гэта больш бяспечна. Але потым это сканчаецца, мы ведаем чым. Но галоўнае, сацыялогія ў Беларусі так моцна адрознівае беларусаў ад сацыялогіі в Расіі, што я бы сказал, што у них няма шансу зрабіць беларусаў манкуртаў і зрабіць з них войска захопнікаў. Беларусы еўрапейская нацыя і абсалютна в этом стабільныя і ўстойлівыя. Супер, шчыра дзякуй. Мяне вельмі падганяе рэжысёр. Дзякую вам за размову, што завіталі. Дужа прыемна, што вы таксама пішаце нам каментары, што вы турбуецеся пра будучыню нашай з вами дэмакратычнай Беларусі. І, безумоўна, Беларуская народная рэспубліка гэта не толькі спроба пабудаваць незалежную дзяржаву, гэта яшчэ і пра дэмакратычную дзяржаву, дзе ўлада належала народу, нам, беларусам і беларускам. Таму, безумоўна, у такі важны для нас дзень я маю гонар і пашану даць слова лідарцы дэмакратычных сілаў Беларусі Святлане Ціхановскай. Дарагія беларусы, у кожнай нацыі ёсць галоўнае нацыянальнае свята. І для нас, беларусаў, гэта 25 сакавіка, дзень волі ці дзень незалежнасці. І дзе б мы не знаходзіліся, у горадні ці Менску, Варшаве ці Вільні, сонечнай Каліфорніі ці марознай Ісландыі, гэты дзень аб'ядноўвае ўсіх беларусаў. Гэта пункт адліку найноўшай гісторыі Беларусі, нашай незалежнасці і нашага нацыянальнага адраджэння.
Беларусы выйшлі з ценю імперыі і заявілі ў голас: мы народ. Беларусы сфармаваліся як нацыя. І цяпер мы самі нясем адказнасць за свой лёс і самастойна вырашаем, якой будзе наша будучыня. Гэты дзень – сімвал таго, што ў беларусаў не адняць гонару, мужнасці, узаемнай падтрымкі, а таксама любові да сваёй гісторыі, культуры ды мовы. Менавіта гэтую любоў дыктатура ўвесь час імкнулася выбіць з беларусаў. Расстрэльвала паэтаў ды пісьменнікаў, катавала мовазнаўцаў, насаджала чужую мову. Аднак ніякі гвалт не мог задушыць сілу беларускага характара. І дзень волі – гэта сімвал нашай няскоранасці. І цяпер у самых неспрыяльных умовах беларусы працягваюць барацьбу. Многае даводзіцца рабіць у падполлі, але людзі не спыняюць супраціў, нягледзячы на запалохванне і тэрор. Не спыняюць працу і беларусы ў міграцыі, запускаюць ініцыятывы, адкрываюць школкі і творчыя прасторы, перакладаюць на беларускую мову кнігі, выдаюць музычныя альбомы, здымаюць фільмы. У тиктоку і на ютубе ўсё больш беларускамоўнага кантэнту, асабліва для дзетак. І я ганаруся кожным з вас, тымі, хто, нягледзячы на рэпрэсіі, перадае дзеткам у спадчыну любоў да Беларусі і беларускасці. Дарагія мае, 6 год таму мы святкавалі Дзень волі ў цэнтры Менску каля опернага тэатру. Тысячы людзей ішлі пад нашымі нацыянальнымі сцягамі, казалі натхняльныя прамовы. Сёння такое цяжка ўявіць, але калісьці ніхто не мог уявіць сабе і незалежную Беларусь, але яна адбылася. І таму я заклікаю ўсіх: не апускайце рукі, працягвайце барацьбу, падтрымлівайце адзін аднаго. І так, маленькімі крокамі, разам дойдзем да вольнай Беларусі. З днём волі! Жыве Беларусь! Яшчэ раз гэта мы стаялі, размаўлялі тут. Пакуль нашыя наступныя музыкі рыхтуюцца да выступу, а гэта на хвіліначку будзе Лявон Вольскі. Пачакайце, адну хвіліначку яшчэ. Нашыя госці у зале: Ганна Любакова, журналістка, і Настя Касцюгова, медыя-менеджерка. Медыя-менеджерка. Трымайце мікрафон, дзяўчыны. Караценькае пытанне. Калі ласка, назавіце тры рэчы, якія характарызуюць беларусаў і беларусак. Мне далі першы мікрафон. Слухайце, Пачакай, не працуе мікрафон? Працуе. Працягваем. Слухайце, ну, па-першае, я шмат размаўляю з замежнікамі, і куды я езджу, заўсёды кажуць, што вы такі таленавітыя, кажуць пра айцішнікаў заўсёды, кажуць пра там спартоўцаў, 2 нобелеўскіх лаўрэатаў. Таму я думаю, што... То бок ведаюць? Ведаюць, насамрэч шмат ведаюць, таму я думаю, што талент, я думаю, што цяжкая праца, таму што без гэтага, ну, як бы мы выйгралі, ведаеце, Нобеля двойчы. І я думаю, што пасля Насты я скажу. Три речи. Украсть. Согласна с талентом, согласна с тем, что сейчас вот часто говорят, что белорусы самая умная нация в Европе. А что не так? Все так, я с этим абсолютно согласна. Я считаю, что это даже как бы мало сказано. Мы действительно самая умная нация в Европе. Я считаю, что белорусы отличаются своей высокой адаптивностью ко всякому происходящему вокруг нас. То бок яны адаптивные. Адаптивные, таленавитые. І прыгожыя. Яшчэ одно пытанне. Што для вас быць беларусам сёння? Адным словам. Быць беларусам. Гэта? Не паміраць ад навін. Ой, слухайце, спрачацца за дранішкі, за згушчоначку, ведаеце, сталіца ў горадні ці ў Менску. Я думаю, што вось гэта. Все, одно слово, я скончу. Дзе сталіца? Ну, я з Менску. Я са Сцепянкі. Все, шановныя сябры, дзякуй вялікі, і мы працягваем. І зараз Ліза,
Лиза. Я на правах вядоўцы і таго, што трансляцыя ўжо сканчваецца. Хочу скрасці камеру і учыніць невялічкі бунт. Здзейсніць сваю мару, пастаяць на адной сцэне з легендай Лявоном Вольскім. Лявон Артурович, вас вельмі любяць беларусы і беларускіх. Гэта ні для кого не секрет, і я, безумоўна, адна з іх. Маё сэрца просто разрываецца. Дазвольце пастаяць разам з вамі і разам з вамі, павіншаваць нашых цудоўных гледачоў і гледачак і гасцёў тут. І пастаім тут до конца канцэрту. Ну, я магу застацца на патанцоўкі, калі мяне дуже моцна папросяць у каментарыях. Мы дэмакраты, мы нічого не забараняем. Можете, калі ласка, стаяць на патанцоўцы. Не стаяць, а танчыць. Танчыць. Некалькі словаў віншавання для нашых гледачоў і гледачак. Скажу традыцыйным таким канонам. Дарагія сяброўкі, шаноўныя сябры, у нас з вами ёсць вялікае свята, і яно толькі нашае, беларускае. Гэта дзень волі. Адзначайце, шануйце. Жыве Беларусь! Жыве! У гэты дзень здзейснілася моя мара. У гэты дзень Беларуская Народная Рэспубліка стала незалежнай. Я сказала ўсё, што хацела. Дзякуй вялікі. А зараз для вас легенда беларускай сцэны Лявон Вольскі! Починали, теперь вы короли. Дайте нам пожить спокойно, революции, да войны шмастогодим тиснули. Дайте нам попить, поесть и дайте, что дайте, десять, дайте легче и заснуть. А кто там идет? А кто там идет? А кто там понуро придет унуде? А кто там идет? А кто там идет? Никого няма, замыкай возьми мал. А кто там идет? А кто там идет? А кто там понуро придет унуде? А кто там идет? А кто там идет? Никого няма, замыкай возьми мал. Дякуємо! Ну і зараз нам треба 1 секунду, каб переладити інструменти. З'явились и нечаканные проблемы. Это прошуки агентуры, конечно же.
працює. Ну, давайте вы тогда будете так робить, а мы поспробуем наладиться. Живи Беларусь! С Днем воли! Что застанется, коли ветер развее усё? Что застанется, коли скончится всё? Только любовь, только любовь, только любовь. Дякую вам. І зараз апошні пісні на сьогодні. Пробачте, конечно, развітвайтесь. Прописано, мы развітваемся, а потым лявон. Так. Гучны фінал будзе. Нам трэба гэта зрабіць. А пакуль дзякуй, сябры і сяброўкі, што былі з намі. Дзякуй за вашу падтрымку. Вы неймаверныя. Мы, беларусы і беларускі, мы неймаверныя, і ў нас абавязкова ўсё атрымаецца. З вами былі Ліза Ветрова, Дзяніс Дудзінскі і шаноўныя любыя беларусы яшчэ раз са святам, з Днём волі і абавязкова, я спадзяюся, вельмі хутка мы сустрэнемся у Беларусі. Са святам! З Днём волі! З Днём волі, дороженькі! Неафіцыйны гімн Беларусі зараз прагучыць. Чуешь коммунальные баки, житье от тебя возьмет петлю. Зразумеешь, что
чуєш контакт, зразумієш тоді, що і сьогодні, і вчора наше місто на трохи так. Разом! Гей, ла-ла-лай, ти не чекай, чекання достало. Гей, ла-ла-лай, ти не чекай, ти не чекай. Не было Галилея, Бога Мария, не было Сальвадора Дали. Ни Ленина, ни Леннона, ни Карла Линнея, где Карабахи были. Эй, ла-ла-лай, ты не чекай, чекання настало. Эй, ла-ла-лай, ты не чекай, ты не чекай. Маша! Каб любіць Беларусь, нашу милую маму, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, пад тваімі нагамі тры славны нерухома стаяць. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, чакання настала. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Ты не чекай, чекання настало. Ей, ла-ла-лай, ніхто не чекає, і ти не чекай. А тепер гей! Ще раз! Гей! Я ще раз! Гей! Гей! Стоп, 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 стоп. Давайте зараз зробимо таку незаплановану штуку. Добре? Давайте зараз, гонор свята. Давайте. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! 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 Ей, ла-ла-лай, ти не чекай, чекання настало. Разом! Ей! Подходите ближе сюди! Ей-ей-ей-ей! А теперь разом с нами! Ей, ла-ла-ла-лай, ти не чекай, чекання настало. Ей, ла-ла-ла-лай, ти не чекай, ти не чекай. Ей-ей-ей-ей, ла-ла-ла-лай, ти не чекай, чекання настало. Ей, ла-ла-ла-лай, ніхто не чекає, і ти не чекай. Ніхто не чекає, і ти не чекай. Ніхто не чекає, і ти не чекай. Дякуємо! Живе Білорусь! Та свято вас!